Так, падаецца, ўсё ёсць. Вітаю. Зараз у мяне прагляда няма чамусьці. Давай, з'яўляюся. Ёсць. Вітаю ўсіх, вітаю Вячаславіч. Вітаначкі ўсім у чаце. Мы працягваем далей гісторыю Стыкса. Мы далей абіраем. Па сутнасці, Стыкс зараз у падарожжы па сусвету і шукае ўсе месцы, дзе знаходзіцца такі каштоўны для яго падабаючыся яму кварц. Так? Мы зараз знаходзімся, па сутнасці, на трэцяй лакацыі, дзе мы гэты кварц можам здабыць. Мы знаходзімся на тэрыторыі оркаў. Давайте адразу туды запусцімся. Оу, чакайце-ка. Ён жа... Я ж спадзяюся, так, гэта на тэрыторыі оркаў, усё добра. Я ўжо нешта напужаўся. Вось. Добра. Мы на тэрыторыі оркаў і спрабуем здабыць сабе кварц. Я нагадваю, што у нас ёсць... чакаецца розыгрыш ключа ключа Mio Memories in Orbit. Розыгрыш адбудзецца ў пятніцу. Таму, калі ласка, рэгіструйцеся, калі вам цікава атрымаць ключык. Вось. Розыгрыш будзе проста весціся рулеткай, больш ніякіх правілаў, проста ваше імя дадаецца ў ваш логін вашага на Твічы дадаецца ў спіс, і мы потым будзем круціць рулетку по гэтаму спісу. Вось, ключ я перадам ужо там вырашым, як перадаць ключ. Вось. Прыкладна такі склад. Трэба разабрацца. Так, дзе ў нас ёсць кварц увогуле? Кварца 2, 3 компас паказвае. Невядома, які бліжэйшы. Зараз павырашаем. Вітаю, Арыганка. Вітанкі, Арыганка. Да божкна, не атрымалася. Арыгана, вітаю, вітанкі. Вось, Арыганка атрымліваецца. І гэта пачалася, хрэнь у галаве пачалася значна хутчэй, чым звычайна. Блін, там унізе прям нармальна так тэрыторыі. Я просто звычайно позбегаю, спускацца ўніз, а тут прям, падаецца, будзе такая зямельная мапа. Там яшчэ кагосьці бачна перейдзе. Так. Ладно. Тады. Там шары ёсць. Далёка. Блін, далёка. Нават паблізу нічога нават і блізка няма. Тады давайте накіруем просто да нейкага кварца. Вось тут ёсць. Згублены кавалак 64 метры. Гэта блізка, дарэчы. Гэта прям недалёка зусім. Зараз толькі трэба... Прыйдзецца праз зямлю пералазіць, так? Вось там людзі ёсць. Давайте паверху. Я не люблю ўніз злазіць, таму што ўнізе у цябе мала варыянтаў, у цябе ёсць варыянт толькі ўверх. А зверху можна яшчэ ацаніць, куды ты можаш саскокнуць уніз. Вітаю, ВРВ Геймінг. Там толькі пачаўся Words Arhard ужо. Так, я не ведаю. Я сёння у мяне просто з раніцы ўжо. О, так, двое. Зараз паслухаем. Абмяркоўваць, адзін з іх з гэтых ахоўнікаў быў у разне, то бок гэта групоўка разня, якая займалася забойствам гоблінаў. О, блін. Блин. Оу. Ладно, давайте, забивайте меня уже. Оп. Так, вось бы так у Total War гуляў. Глядзі, Total War як бы гэта самае. Ён вялікі, ён велічэзны. Вось, нават калі у нас перамагала цывілізацыя, то бок я нагуляў там па пару тыдняў, у нас нармальна так, была серыя стрымаў па цывілізацыі. Просто з-за таго, што гульня як бы бясконцая, то калі я гуляю, то невядома, калі мне скончваць, так? А ёсць гульні, якія маюць, пачатак, сярэдзіну і канец, так? Прайсці кампанію Total War, вы бачце, яна ж доўгая, яна прям нармальна так адзін. Я хутчэй JRPG-шку якую прайду па часе. Гэта як бы, просто я ацэньваючы час. І быў нюанс, так, там быў нюанс. Трошки спсавала серыю стрымоў. Так. І там яшчэ ахоўнік. Вось мая неуважлівасць. Але з іншага боку, я магу яго хутка і проста абыходзіць. Так. Так, а я магу яго хутка, простенька абысці. Просто вось так. Оп. Мне не толькі патрэбна шмат.
Я, дарэчы, наконт адкрытага сусвета ў стыксе, я не вельмі ўпэўнены, што гэта прям ідэальна для яго. Галоўнае рэгулярна гуляць. Ну, я разумею, куды гэта ідзе, так, так. Я потым стану стрымлерам адной гульні, так? Вітаю, Прыбай, вітаночки. Я вось, ну, наконт адкрытага сусвета яны цудоўны дызайн робяць узроўню. Мне вельмі падабаецца, як яны пабудаваныя. Блін, я жадаю скрасці рэч вось там, якая ёсць у цэнтры, але, можа быць, і хрэн з ёй, яно таго не варта. Так, у нас есть масток, а мне патрэбна лакацыя вось там унізе ўвогуле. Давайте і пойдзем пакрысе. Па сутнасці. Так. Оп, бачыце. А вы бянтэжыліся. А! Не просто так вы бянтэжыліся. Адкрыты перабольшванне. Ну, ён як бы... Ён насамрэч адкрыты. Ну, то бок это, па сутнасці... Так, яны лакацыі, проста лакацыі настолькі гіганцкія, што іх уже складана назваць узроўнямі, як яны былі раней. Вось. І раней нам здавалі кірунак. То бок нам казалі, вось ты пачаў вось з гэтай кропкі, ідзі вось у гэтую кропку. Зараз нам на агульнай мапе кажуць, прыйдзі вось сюды. Вось, так што я скажу хутчэй па будове, гэта ўсё ж такі больш адкрыты сусвет. Не ў сэнсе там GTA нейкага, а ў сэнсе, ну вось, такога памера гулень. Вось. Але не, яно ўсё ж такі шарм як бы таго, як яны робяць гульні, не знік. Ён усё яшчэ такі жа. Так, гэты масток насамрэч закрыты. Вось, мы проста скарысталіся... Окей. Здоровенны ахоўнік. Цікава, хто патрулюе. Здаравяк патрулюе. Праблема. Мне вельмі незручна тое, што ён на патрулі. Мне патрэбна ў левыя дзверы. О, там нешта ёсць. Фіолетавенькае. Вось туды мы забяромся. Чакаю, пакуль здаравенная адыдзе і забярусь туды. Вось. Справа ў тым, што з-за таго, што ён стаў больш, я менш абмежаваны. Ну, тыпу, проста з-за памераў ён стаў як бы цікавей, у сэнсе таго, што ён натуральней адчуваецца яшчэ больш. Але ў той жа момант я, як гулец, не абмежаваны. Ну, значна менш абмежаваны. Оп. Ён там нешта заўважыў, давайте схаваемся ад яго. Ён можа пайсці праверыць дзверы. Пойдзе? Не пойдзе, не ўпэўнены. ВРВ Геймінг зараз у іншай гіганцкай гульне, гэта у Анна, і там таксама нашмат гадзін. Тая ж халера. Як і тут Улвар. У Анна, мне падаецца, геймплей яшчэ больш павольны. Тыпу, у Таталвара ёсць, ну, тыпу, бойкі, нейкі экшен. У Анна ты ланцужкі сабе будуеш, і як бы яна такая, тыпу, больш павольненькая. У гэтым сэнсе. О, не халеры, блін. Гэта... Ведаеце, гэта, ну, дрэва, ну, кавалак проста. Ён выглядае проста як, тыпу, дэфолтная хрень, якая проста, ну, тыпу, не аб'ект для ўзаемадзеяння, проста асяроддзя. Не, гэта ім паўнавартасная хрень, у якую можна залезці. Ну, круто як, а? Так, мне унізе там кварц знаходзіцца. Так, добренько. Давайте знайдем, дзе спусціцца. Я, может быть, тут нават упаду просто нормально. О, божухна. Я приземлился на труп орка. Напужаўся. Божухна. Нормально я так приземлился. До речі, вось, орки, вось так выглядае орк. Ну, типу, здоровяк вось гэта. Бачите? Параўнайце памер мяне і орка. Мы орк, так-то. Няма тут гоблинаў. Мы просто ну, нас скукожила, карацей, нейкім праклёнам. Я не памятаю дакладна, што адбылося. Па-моему, праклён. Мы моцна хварэлі, так. А ну, яшчэ будзе гадзін 15. Пры тым, што гэты сейф ужо гуляецца 50 гадзін. Ну так. Але ты ж праходзіш... ты які, Анна, нагадай? Я так і не паглядзеў па дырыжаблях. Ты нейкі новы праходзіш, так?
Оу. Давайте. Будем спадзявацца, ён не праверыць. Дарэчы, ведаеце што, быць зялёненькім у гэтых лясах ідэальная маскіроўка. Тыпу, паглядзець на стыкса, ён маскуецца нармальна, на каменьчык падобны. Здалёку. 1800 гэта індустрыяльная рэвалюцыя, так? І там я проста сюжэтку гуляў, я пачынаў яго, мне спадабалася, адзінае, што я не знайшоў столькі часу гуляць, колькі оно патрабуе. Так. Still, the assault on the orcs would have played out very differently without those quartz ballistas. Яны вельмі... Карацей, яны абарону ад оркаў пабудавалі на... Блін, не камера. Звычайна камера трошки адрозніваецца хаця бы. Чатам, мне прыйдзецца хутчэй за ўсё усляпую зараз выскокваць з почки. Потому што камера нешта падламалася. Вось, нормально. Трымаемся. Кварц яшчэ ніжэй, яшчэ 12 метраў уніз. Так, небачнасць. Нас амаль заўважылі. Усё, мы схаваліся. Блін, а як... Яшчэ ніжэй. Я не ўпэўнены на... Там усё ўнізе. Блін, гэта ўсё тэрыторыя. Чмурэць, блін. Зараз па грыбах паскочым. Too many bones around here. One wrong step and I'll be dinner for the roaches. Трэба шукаць спосаб, як яшчэ спусціцца, таму што гэтыя жукі, яны на слых працуюць, яны не бачаць, але чуюць. За каранямі гіганцкі жук там каля яго. Ёсць там праход які? Трэба знайсці, як залезці ў гэтае дрэва яшчэ. Так. Ой жа халера. Задачка. Павольненька, яны не бачаць, яны чуюць. Я зараз праскачу, калі ён надыдзе. Оп. Адыходзім асцярожна, мяне амаль пачуў. Павольна. Не спяшацца. Яны не бачаць. Але яны добра вельмі чуюць. Так. Я нешта не ведаю, дзе ўваход. Прям не ведаю, куды я калпаюся. Я паспрабую не дыхаць. Я не разумею, дзе ўваход. Во! Мне ідэальна прям пашчасціла, я ўдала забраў. Добра. Не наступаць на косткі. Не наступаць на косткі і гэта самае. Не быць заўважаным, карацей, усё проста. Што я магу зрабіць? Прыйдзецца змагацца? Боже. Я магу яго ціха забіць? Ёсць такая магчымасць? Забіць я яго не заб'ю, але параніць магу. Што ў мяне яшчэ ёсць? У мяне ёсць запаволіванне часу, калі што скарыстаемся ім. Вып'ем кварц. Бурштын. Вып'ем вадзічкі. Оп, усё. Вітаю, Ілья. Галоўна, калі іх не нашпорыць, будзе толькі пачуць, але і знюхаюць. Блин, я далёка чат. Мне напшорыць. Вось я. Мне реально не патрэбны другі манітор. Так.
Ну што, захаванне я не ведаю, мне захоўвала ці не, але зараз паспрабуем з першага разу. Поехали. О, божухно. Два удары. Ну, карацей, так, на высоких складанностях это прям складано. Дзякую вялікі гульня, што хаця б захавала мяне. Damn. What now? Trapped between thorns and this giant. Блін, спаліўся. Да таго, як яшчэ... Great. Guess I'll fight then. Блін, нашкодило. Нормально так. Так, ай, нашкодило. Мелкие поганцы. Ау. Пакуль выпіваў зелье, амаль помер. Ай-яй-яй, это вельмі дрэнна. Так, это будзе складана. Навокал дохлыя оркі, мяркую, гэта нейкі запах не пераб'е. Ну вось пахам мы не выдаемся, мы ідэальна скрытныя. Так. Damn. What now? Трэба асцярожна нанесці першы удар. Thorns and this giant Толькі freak? вось выпілі зелле. Раз, Guess I'll два. fight then. У мяне ёсць запавольванне часу, але яно падчас бойкі, ну, калі я атакую, то яно адразу здымецца, таму запавольванне часу нічым не дапаможа. Ау. Да блин, удар наперад амаль забівае просто. Давай. Ёсць. Божух, на колькі ресурсаў сышло на аднаго. Ну, карацей, не самы лепшы сябр нам. So, quick question. Are these little talks going to be recurring? I am only seeking answers, Styx. Эта істота ўсё яшчэ працягвае з намі размаўляць, але Стыксу дакладна задзяўбала ўжо. Нешта ўсё хоча ад яго і хоча. Так. Не хапала яшчэ аднаго сябра ў галаве. О, у нябачнасці, калі... Вось гэта круто. Калі мы застаемся на месцы, бурштын не карыстаецца. То бок мы можам захраснуць на месцы і спакойненька стаяць проста ў нябачнасці. Гэта круто. Так. Пакуль мы нябачныя, нашы крукі абсалютна нечуйныя. Вось гэта крутыя, дарэчы, рэчы. Дарэчы, рэчы. Альбо мы можам нашыя паляпшэнні кварцавыя узяць. Ну тут не тое, каб ёсць што карыснае, так? Так, гэта я карыстаць не буду. Давайце ўсё ж такі возьму нябачнасць яшчэ. Далей паляпшаем. Карысненька. Можна было скарыстацца бы гэтым самым. Блін, памылка. Не, гэта былі прынты карыстання. Не, ўсё парадку, ўсё парадку. Я падумаў, што ў мяне там розныя ресурсы проста карыстаюцца. Для ўсяго. А як сюды выбрацца, а? Так же самае, як і прыйшоў, туды проста не залезьце.
Жанчына хопіць сядзець у нашым луце. Вось мне цікава, што гэта за істота, і адкуль яна ўзялася. Мы ні халеры не ведаем. Мне падабаецца яшчэ падыход Стыкса, ён амаль у кожнай гульні, ён робіць адно і тое ж. Яму штосьці дзесьці сюжэта навальваюць, ён такі, ды адчапіся ты з сваім сюжэтам, не цікава, твае праблемы. Таму што Стыкса гэта мяне цікавіць, а вось Стыкса гэта не цікавіць. Стыксу дайце, калі ласка, мне мой кварц і ўсё, і адчапіцеся. Так, а як мне праз верх вось так? О, слухайте, можа быць, не абавязкова было змагацца з ёй. Можна было за каменчык зачапіцца. Блін, мне падаецца, гульня рэальна, ну, тыпу, кажа, што прыйдзецца біцца, але насамрэч не абавязкова. Вітаю, Очпытайт, вітанкі. Так. А як выбрацца-то? Ну, рэальна я не разумею. Я чакаў, што калі мы кварц забяром, то вось гэты праход адчыніцца. Але не, нічога такога. Давайте паспрабуем яшчэ раз. Блин, ну не забираецца ён нешта. Што за лухта? Выпустите меня отсюда. Вось там я бачу нешта. Ну, там і зверху можна, дакладна. Выпустите. Вы што робіце? Магчыма, мне прыйдзецца ісці ў інтэрнэт, каб даведацца, як мне адсюль выбрацца. Я рэальна, я проста прям не бачу опцыі. Стыкс практычна, яму за шмат гадоў. Ён ужо 100 разоў усё гэта бачыў. Ну, таксама ёсць такое. А, во, пачакайце-ка. Насенне трэба знайсці нейкае. Насенне? Вось гэта? Ага. Во, вось так гэта працуе. Добра, ўсё, выбраўся. Далее осторожно ад гэтых чэлаў выбіраемся. Наступны. А, дакладна, я спяшаюся. Мне насамрэч патрэбна зразумець, дзе наступны-то. Куды мне ісці? Робім план. Так. Калі тут есть дзесьці яшчэ дырижабль 44 метра над нами. Давайте возьмем вось туды шлях. Ой, блин, прибрал упадково. 64 метры там и 44 над нами. Ну, туды і пойдем, карацей. Додатковий досвід. Оп. А потом буду проходить на стримы и пытаться, як ты выбрался. Ну, карацей, шукай насенне. Ой, без насення там не выбраться. Осторожно, осторожно, не спешаться. В нашей справе главное не спешаться. Так. Знайсці бы, где там дырижабль яшчэ. Оп. Где ён? Визуально хотя бы зразумець. Ён надо мной, мне падаецца, ось такое адчуванне у мяне. Я просто камеру настолько высоко задрать не могу. Мой план, карацей, давайте забираться просто наверх. Вось туды. Ну так, я не могу прямо вверх поглядеть. Треба забраться на самый верх. И оттуда глядеться. О! Цудоўна я зрабіў. Ладно, збівай. Які файны лясок. Ачмурянейшы просто. А тэрыторыя оркаў, якую каланізировали людзі. Шмат костак.
агрэсіўная прырода, вось гэта ўсё. Кайфы. Мы ў сябе як дома. Come here, you. Я забыўся, я павітаўся? Вітаю, Нан Рэвенс, калі не вітаўся. Нерэальна, мне патрэбна, я думаю, я зраблю ўсё ж такі яшчэ, гэта у самым нізкім прыярытэце будзе, але трэба зрабіць у бота гэта самае. Жадаю, каб паведамленне пісалася, віталася аўтаматычна, каб я на яго арыентаваўся і сам мог павітацца. Калі чалавек сёння піша ў першы раз у чаце. Ось. Просто мне адбіўка, бо часам мне падаецца, што з-за таго, што, ну, тыпу, стрым за стрымом і кожны дзень, і ў мяне адчуванне, што па сутнасці гэта працяг таго, што я рабіў як бы учора, так? І ў мяне адчуванне, што я ўжо вітаўся з усімі вамі. Ну, тыпу, гэта мы не ўпершыню бачымся сёння. Так. Ахову, не халеры сабе, у вас тут сабралося. Трэба знайсці які... О! Вяровачка. Вяровачкі мы любім. Так, о, там фіолетавенькая яшчэ ёсць. Вы паглядзіце, колькі ўсяго. Тут і падымуся. Галоўна, каб нас не спалілі дзе-небудзь. This wharf's got potential. But first, gotta clear out the guards and shut that damn bridge. Так, спадзяюся, нас не заўважаць зараз. Патрэбна пазбавіцца даховы. А то перашкаджае. Мне прям патрэбна іх забіць. Гэта частка задачы. Окей. Total War Empire. Так, вось, яна там трошки розныя назвы. Блін, я шчаслівы, што каманда карыстаецца папулярнасцю, праверкі, якая гульня. Так. Што там фіолетавае такое? Это просто дадатковы досвід, альбо не? Зараз прокрадземся, паглядзім. Ну, дзе я знаходжуся геаграфічна, я думаю, невялікі секрэт. Я гэта ўжо не раз казаў. Я ў Польшы. Гэта блюпринт. Вось такое нам патрэбна. Такое мне прям патрэбна. Я прям ожидаю. Што можна сабе ўзяць? Больш шклянак з сабой насіць. Больш рэсурсаў я вось гэта ўзяў бы. Просто каб з сабой забіраць. Блін, памылка. Трэба навучыцца крафціцца бурштын. Вось калі мы навучымся бурштын крафціць, тады будзе ўсё добра. Ну ладно, мы пакуль рэсурсаў больш будзе, і тое неблага. Амаль заўважылі. Я так жорстка амаль не спаліўся. Так, закрыть мост. І давайте сканцэнтруемся на масце, таму што я не ведаю, мне падаецца, падмацаванне можа прыйсці, калі мы масток не закрыем. Я зараз спрабую адчыніць сабе кропку хуткага перасоўвання. Што я раблю? Я так разумею, вось той масток. Блин, так хочется прибіць яго. Ён перашкаджае трохі. Подписки на канал Твича добра аплачваюцца ці складання? У сэнсе? Ну, типу, яны, грошы пераводзяць, так. Блин, там аховы, кабзда. Карацей, прыйдзецца пазбаўляцца. Ну, тут нічога не зрабіць, прыйдзецца ад усіх пазбавіцца, як і кажа квест. На Overlord 2 адправляецца 2500, дзякуй вялікі. Типу, грошы пераводзяцца, карацей, так.
Твіч виплочує, великих питань нема. Time to take a closer look. Так, а як мне... Мне ў ідэале атруціць вось гэтага здаравяка, таму што я яго забіць не змагу. Але ён ходзіць прям літаральна перад ахоўнікам іншым. Бачыце, вось перад гэтым. Ён заўсёды на заўважным месцы. Карацей, план па парадку ідзем. Мне патрэбны чел, які патрулюе. Вось гэта ўнізе. Зараз мы... Блін, ён далёка пайшоў. Оп. Амаль заўважылі нас. Я спадзяюся, яго тут не бачна будзе. Ну, у любом выпадку ён... Ну, спадзяюся, не будзе бачна, карацей. Зависнуть? Не, ну, пераводзіліся. У меня выплата была ўжо. Так. Глядзіце, план такі. Мы бяром. Асцярожненька. Тут няма яшчэ аднаго чала нейкага? Неудалага патрулюючага? Не, падаецца, няма. Глядзіце, мой план такі. Атруціць чэла і ў нябачнасці стаць каля другога чэла. І адначасова іх забіць. Блін, адзін помер. Блін, ён зараз трывогу падыме, не? Альбо тут трывог няма. Ён пайшоў шукаць, ён знайшоў цела. Ён будзе зараз хадзіць так бясконца, так? Блін, хренова. Усё ж таки заўважыў у траве. Я спадзяваўся, што не. Блін. Зараз яны пакрысе ўсе будуць на гэтым самым, на трывозе. Божухна, хоць ты, блін, памры і пачынай. А, не, яны ўсё ж таки супакоюцца. Добра, добра. Карацей, план. Гэты здаравяк. Мы яго атруту на яго накладзем, так? І ў нябачнасці стаім каля другога, які вось там за рогам, так? І ўсё, вось он наш план. Зараз ён падыдзе, і як толькі ён пачне адыходзіць, я падбягу хуценька, атручу яблыкі і стану ў куце. Мая зараз небачнасць не траціцца, калі я стаю на месцы. Таму мы гэтым і скарыстаемся. Давай. Ты возьмеш яблычак ці не? Оп, усё, стаім. О, яна ж не павінна страціцца. Я не заўважыў нешта. Я ж узяў паляпшэнне гэтае, не? Не чакаў. Вітаю, Юджин. Вітанкі. І вітаю, Ілья. Я нешта не павітаўся, мне падаецца. Я, блін, зноў я сумняваюся. Так. Дзе мае апгрейды? Што яно? Калі мы стаім на месцы, бурштын не карыстаецца. Ну, у чым праблема? Я ж гэта ўзяў. Дзіўна, дзіўна. Вітаўся, так? Добра. На Эйлэбі... Мне падаецца, я зараз па колу проста іду. На Эйлэбі адправілася 1000, я гэта сказаў? Не ведаю. Сканцэнтраваны на тым, што буду рабіць зараз. Так. Вось там гэты чел ходзіць. Нам прыйдзецца ўсё ж такі ад яго пазбавіцца, можа быць, уніз скінуць. Я думаю, я так і зраблю. Я скіну яго проста. Цела. Бачыце, ён вон там стаіць. Я здзівіўся, што бурштын, ну, тыпу, спаліў мяне. У мяне ж ёсць паляпшэнне ўжо. Чел, ты збіраешся куды-небудзь ісці, не? Ну, калі ласка, ну ідзі. Не? Не сёння, не сёння. Добра, чакаем. Мне проста прям патрэбна, каб ён патруляваў. Ну ладно,
Можа вось так просто абыдзем пакуль яго. Вось літаральна калі я пайшоў, ён вырашыў, што самы час. Оп. Блін, заўважылі? Заўважылі. Давайте, няхай забіваюць. Які плотненькі топ. Так, шчыльненька, шчыльненька. Так, у нас Nox, Half-Life Diffusion, Divinity, Last Train Home. Блін, прям шчыльненька, шчыльненька. Я нават не заўважыў. This war's got potential. But first, gotta clear up. Так, апгрейд зноў забіраем, той же самае. Можа я тады апгрейд забыў узяць? Не чакаем яго зараз. Просто іду адразу. А, не, пачакайце-ка. Я і ёсць гэты триггер. Ён не будзе падарожнічаць, пакуль я ў першы раз хаця бы не зайду на гэтую тэрыторыю. Зразумеў. Типа яны просто стаяць на месцы. Яны бачаць... яны ў траве бачаць. Я думаў, што гэта хованка цудоўная, у якой можна быць незаўважным. Не, насамрэч, мы заўважныя. Гэта косяк. Косяк. Не ведаў. Мы 10 праз 5 хвілінак зладзім перапынак. Каб гэта самае я паснедаў і ад нас Twitch адчапіўся за сваімі прыролламі клятымі. Для тых, хто не ведае, рэкламныя паузы я раблю пад той момант, калі снедаю, таму што ўсё роўна снедаю, таму што інакш я ачмурываю пад канец стрыма. Мне вельмі хочацца есці тады. А раней паесці я альбо не паспяваю прачнуцца і штосьці сабе зладзіць, альбо ў мяне вось польска і потым амаль адразу стрым. Напрыклад, як сёння. Так, добра, ідзем сюды. Атрымліваю. Оп. Заходзім сюды. І вучымся, а наш апгрейд будзе ў тым, што мы навучымся рабіць бурштынавыя шкляначкі. Вось гэта круто. Ёсць. Таму што у нас рэсурсы, па сутнасці, не выкарыстоўваюцца ніяк амаль. Ось, цудоўна. Было бы файна потом павялічыць сабе памер нашых кішэнек. Так, пачакайце-ка, гэта ахоўнікі сюды заходзяць? Божухна. О, пачакайце-ка, таймінг ідэальны насамрэч. Я зараз правага вынесу. Як толькі разгарнецца левая. Блін, давай, уходь. Вось гэтага патрульнага мы пазбавімся. Мяне хтосьці яшчэ заўважыў, акрамя яго? Бывай. Уи. Оп. Блин. Я не ведаў, што тут яшчэ адзін ёсць. Ладно. Складанае месца. Я яшчэ не ўсіх ахоўнікаў вывучыў. Атрымліваецца, я ведаю, дзе 3, 5. Я ведаю, дзе 5 знаходзіцца з іх усіх. Давайте апгрейд потым, карацей, зраблю. Яно не настолькі прынцыпова. Блин. Тое, што працавала раней, нешта не спрацавала ў гэты раз. Воу. Цікавая штука. Зараз падказка была. Клона можна запихнуць, ведаеце, карацей, тое, што я магу тушыць коміны і залазіць у іх, уверху не злазіць. Карацей, у коміны можна размяшчаць клона, каб яны сидзелі ў пасцы і нападалі на таго, хто падыдзе. Finders keepers. Оп. Так. Амаль спаліўся.
Ховаємося тут. Когда что не заховываться? Хотя бы час от часу. Типу, одно заховання на півгодини, типу такого. Для тих, хто не ведає, ми гуляємо на максимальній складаності. Прям максимальний у нас нема заховання, які є, звичайно, доступні для заховання. Тільки автоматичне. Тому я покутую трохи зараз. Так, короче, у меня есть план. Ось від этого чела ми позбавляємося. Утихую. І я його тіло не ховаю, а розплавляю. Отрутой. Бачите? І все, тіло не достається. Так. Той патрульний, покуль його ігноруємо. А, не ігноруємо. Ось. Ось тут охотник є. Так. Треба скинути так, об... Ти куди? Ідем со мною, чел. Я покажу тобі сусвет. Давай. Давайте хотя бы так. Нормально, відпочиває. Подається, там його ніхто не зауважить. Десять тут повинен бути. Оу. Там ось этот чел ще один. І він спиняється, зрозумів, він спиняється усю в це місце, так? І за їм сочить, не завсюди сочить. То ось той арбалетник. Ти можеш підвести сюди? А, ні, глядите, є ще лепей. Він зараз пойде у дерева ось туди. І там я його позбавлюся. Поднимаем. И ховаем ось тут. Потому что покуль больше себе дозволить я не могу. Арбалетник повинен... Арбалетчик гэта. И он повинен быть... И он зараз подойде ближей. И я дочекаюся, покуль він розгарнеться назад. Я до його позбавимся так само. І стане стады. Блин, гуня, ты крашнулася? О, божухна. Так, гуня крашнулася. Вельмі не своєчасово ти крашнулася, гуня. Добре, тоді зараз на перепинок пойдем. Раз я натакаю. Зараз я запущу назад. Блін. Я так напружено колупав, я маль розколупав гэта месца. Складано. Добре. Перапыначак зараз. 5 хвілінак і будем працягваць. Расколупаем гэтае месца, атрымаем сабе хуткую кропку перасоўвання. Зараз будем.
працягваем. Так, вось. Як же шкада, што адкінула так, а? Мы там амаль раскруцілі. Добра. Па парадку паўтараем тое ж самае і павінна атрымацца. Для тых, хто толькі далучыўся на стрыме, што мы ўвогуле робім? Я на тэрыторыі оркаў, якая зараз каланізіравана людзьмі. То бок, ну, оркаў забіваюць, бяруць у рабства, ну, вось такое. Вось, яна зараз на гэтай тэрыторыі, але гэты канфлікт нас не датычыцца абсалютна. Мы тут толькі для таго, каб скрасці кварц, які мы тут шукаем, і ўсё. Так, мне лепей схавацца вось тут. На Divinity Original Sin 2 атроіцца 2500, дзякуй вялікі. Галоўна не рабіць памылак. Ну, гэта, у прынцыпе, неблагая рэкамендацыя. Вельмі, скажем так, шмат дзе можна прымяніць. Патрэбна проста перамагчы. Так, я зноў кіслатою скарыстаюся. Ёсць. Оу, так, той чел. Нас увогуле нічога не датычыцца. Ну, мой падарунак, які келембрымбару знайсці. Так, мне падабаецца тое, што звычайна ў гульнях табе там прям матывацыя персанажа, нешта складаныя нейкія штукі. Яны тут адбываюцца, яно ўсё ёсць. Просто справа ў тым, што на ўсё гэта стыксу трошкі пофіг. Оп, глядзіце. Уі. І жучкі такія, не? Жучкі не накінуцца на яго? Добра. Ну і хрен з ім. Дык ты ўжо незваротна пайшоў па шляху забойстваў. Гэта абавязкова. Ну, тыпу, я зараз раблю абавязковыя забойствы. Каб атрымаць сабе кропку перасоўвання, я павінен зрабіць забойство. Ось усё. Тут я як бы не той, каб варыянтаў шмат маю. Ось, калі забойство становіцца абавязковым, я яго раблю. Ну, тут як бы... Я, калі магу пазбягаць, то пазбягаю, але калі гульня ўжо патрабуе, то, ну, уж вы бачыце. Гані, мы ўжо мужика таго падарылі. Пачакай-ка, якога мужика? Мы бюст там скралі для яе. Ты пра яго? Тры шасці ёсць. Гэта літаральна проста пляцоўка, каб кропку сабе хуткага перасоўвання атрымаць, але падарожнічаць па гэтых лакацыях месцамі можа быць складана, лепей, ну, мець гэтыя кропкі. Чакаем вось гэтага ахоўніка. Ён падайдзе бліжэй, і ён пэўны момант разгарнецца, калі пойдзе назад. Таго ў каптуры, які скраў тое, што мы хацелі скрасці. Дакладна, я ўжо забыўся трохі пра яго. Дакладна. Дарэчы, мне цікава, ці стрэльне гэта куды-небудзь. Ну, тыпу, вось тое, што яна там засталася з тым чэлам. Ці гэта важна? Ці яно застанецца так проста вісець у гісторыі? Таму што, зноў жа, стыкс шмат чым не цікавіцца, ён можа, ну, ты проста можаш не атрымаць нейкай інфармацыі. Так. Падаюсь, упадзе удала. Оп, там міма ахоўніка праляцеў. Гэта Трупецкі праляцеў міма літаральна ахоўніка. Ён там разгарнуўся ў гэты момант, глядзеў у той бок і пралятае міма цела. Просто разгортваецца. Калі б камеру можна было бы знізу там паставіць, было б просто цудоўна. Чакай-ка, тут мяне не бачаць, так? Што за халера? Давайте з паляпшэннямі разбяромся. Паляпшэнне небачнасці. Вось гэтае.
І рабіць бурштин. Жадаю. Калі стаю на месца, то рэальна не карыстаецца. Ну, а як мяне тады заўважылі? Бурштын жа не карыстаецца. Я магу стаяць у нябачнасці зараз колькі заўгодна. Зараз вось гэта атрута, ён бярэ яблычак. Вы глядзіце на яго. І як толькі ён атруціцца, я адразу ж атакую правага. Так. Оп. Guards are out of the way. Ёсць. Now just need to close the. All right. І масток закрылі. Падмацавання не будзе. Guards left. Bridges down. All nice and peaceful. At last. Усё. Вельмі прафесійна. І вось оно наше месца хуткага перасоўвання. Фартыфікацыі. Вось он самы пачатак, які быў, і вось яна фартыфікацыя. Добра, пайшлі далей. Є дзве школы стэлсу. Прывід, ніхто не заўважыць, калі цярплівы любіш цень. Вось гэта абажаю, просто моя любимая. І драпежнік, ніхто не заўважыць, калі няма жывых. Досыць ад гэтага катэгарычна рознае, таму добрыя стэлсы можна праходзіць двойчы. Мне звычайна не падабаецца, я люблю першае. Прям настолькі люблю, што я не вельмі люблю, калі мяне прамышаюць забіваць. Я не люблю такое. Ось, стык, звычайна, першыя две часткі, па-мойму, поўнасцю можна праходзіць спакойна без забойстваў. Ось, абсалютна. Ось гэта тут яны прыбралі два элементы з таго, што сталі гіганцкія мапы, і гэта ператварылася не ў такі ўзроўні, так? А хутчэй як адкрытая мапа, то атрымліваецца, тут няма такой штукі, як трывога, таму што раней трывогі маглі падымаць, там колакалы віселі, вось гэта ўсё. Ніводнага колакала я пакуль не бачыў. Вось. І пры гэтым кожная лакацыя, я вось праз масток гэтак забіў зараз, а ты вось на том баку ім трошкі пофіг, яны быццам бы ў сваёй трошкі заліванай сістэме. І як бы гэта нармальна для здароўнага сусвета, таму што сістэмы проста могуць разам не працаваць. Але вось тое, што мне патрэбна абавязкова іх забіць, а нельга неяк па тыпу увагу іх адцягнуць, вось, тыпу, каб яны сышлі адсюль. Вось гэта шкада. Таму што там літаральна стаяла забей 6 чалавек, і тады толькі і апусцім і падымі масток. І 2 чалавекі стаяць яшчэ каля мастка, і я ведаю, што пакуль я не заб'ю іх, я, ў прынцыпе, нічога не зраблю. Гэта шкада, конечно. Я просто на усялякі праверыў. О, не памыліўся. Оп, досвед. Мне падаецца, вось гэты жоўтыя, яны так вылучаюцца па колеру, што мне падаецца, мы павінны нейкую здольнасць мець, якая дазволіць нам чапляцца за іх. Просто у нас пакуль няма. Так, добра, давайте планаванне. У нас ёсць 2 кавалкі кварца, адзін направа, другі налева, так? Ці ёсць у нас яшчэ кропка перасоўвання якая? Я не бачу шчыра. То бок вось толькі гэтую я бачу і ўсё. Ну тады давайте вось на тую направу пойдзем, там што праз масток тут вельмі дакладна. Вось і баліста, там 36 метраў тут блізка. Пайшлі. Стэлс з драбавіком. Ну, гэта, канешне, свой клас стэлса. Там нешта. Яны ўтраіх глядяць на адзін рубільнік гэты. Блін. І 2 на балістах. Знайсці кавалак кварца. Балісты зараджаныя кварцам. That's where the orc tribes hold. Вось чаго яны Lonely абараняюцца. place, stuck in the swamp, and now they've got to fight humans for what's theirs. Shameful, but without a shard, those human ballistas won't do shit. Might give the orcs a fighting chance. Глядзіце, там праз вось эту тэрыторыю, так, гэта фартыфікацыя людзей,
і яны абараняюцца вось гэтымі балістамі, якія ўзмацнёныя кварцам, то бок гэты балісты просто магічныя, яны пачынаюць страляць проста як кулямёты, і яны вельмі дакладныя становяцца. Вось, дзякуючы гэтым балістам яны добра абараняюцца ад оркаў, і вось гэта фартыфікацыя якраз такі ўтрымлівае племя оркаў там. Калі мы пазбавімся ад кварца, то сітуацыя можа змяніцца. There. The quartz for the ballista is secure inside the lift. It's as safe as it can be. And since no one can get to the lever that activates it without our say-so, seems like we're good. Усё проста. Яны абараняюць гэты ліфт. Мне патрэбна пацягнуць рычаг і, магчыма, проста забраць кварц. Яны настолькі ўпэўнены, што гэта ў іх спрацуе. Я спадзяюся, гэты чэл хаця бы патрулюе, хаця бы час. Так, як мне Dishonored ачмурэнная гульня, ачмурэннейшая. Гульцы скардзіліся, што добрае праходжанне забараняе забойствы, а проста стэлс не ўсім цікавы. Але калі табе так падабаецца шлях прывіду, як быццам гэта цябе не мінус, а наадварот так. Гэта ідэальна, ну, гэта ачмурэнны стэлс з вялікай колькасцю механік, магчымасцю карыстацца здольнасцямі па-за межамі, ну, як Immersive Sim працуе файна. То бок ты можаш карыстацца рознымі механікамі, па-рознаму рабіць. Калі жадаеш забіваць, то забіваеш. Я гэта рэдкі стэлс, у якім мне спадабалася паспрабаваць агрэсіўнае ну, па тыпу агрэсіўнае тыпу праходжання, дрэннае. Вось, але я перад гэтым яшчэ разоў 6 прайшоў яе на ціхае. Вось, першы Dishonored, другі Dishonored я толькі адзін раз праходзіў, і адзін раз дапаўненне, вось DLC-шка, якая там пра Death of the Outsider. Вось, іх я, на жаль, толькі адзін раз праходзіў, неяк не дабіраўся на другое праходжанне. І праходзіў я шчыра, мне падаецца, ў той момант мне не вельмі хацелася стэлса, таму я праходзіў неяк, ну так, тыпу, не настолькі дасканала, як я зараз, напрыклад, Стыкса зараз праходжу. Вось. Так. Блин, ён не будзе сыходзіць адсюль, атрымліваецца. Цікава, слухайце, а што калі я стэлсам просто зраблю ўсё? Ну, я, в прынцыпе, так стэлсам. Я просто не жадаю яго забіваць, мне неабходнасці няма. Так. Што калі? Ага, гэты чэл сюды глядзіць. Так. Блин. Карацей, што я хацеў? Я хацеў кінуць пясок у чэла знізу, так? О, там яшчэ і хрэнька, так? Я хацеў пясок у яго кінуць, я не магу адсюль, на жаль, чамусьці. А, бутэлечку яшчэ. Яшчэ ёсць варыянт з бутэлечкай. Давайте бутэлечку і праз стэлс. Go on, take your time. It's not like I'm on a heist or anything. Так. Рычаг ёсць, а і ён спусціўся ўніз. See what's going on. Oh, sure. Let's make getting that quartz even more fun. Ён выпаў увогуле туды на вуліцу? Так. Трэба планаваць і не спаліцца. Давайте просто схаваемся вось зараз у гэтую дзюрку. Адтуліну гэтую, адсюліну. Ёсць. Цудоўна. Асабіста я скарджуся на тое, што тамака для забойстваў нашмат больш прылад, чым для сапраўднага стэлсу. Забойствы свядома зроблены больш вясёлымі. Я згодны, але мне падабаецца якраз такі тое, што ты, ну, як бы, тое, што здольнасць ёсць. Я лепей буду мець гэтую здольнасць, але ў той жа момант, ведаеце, ёсць некаторыя стэлсы, якія не зусім прызначаны, каб праходзіць па стэлсу. Вось гэта мяне раздражняе. Мне вось гэта не падабаецца. Калі такая, як бы, магчымасць ёсць, але гульня пад гэта не зроблена нармальна. То бок, ну, агрэсіўнае праходжанне Dishonored у гэтым плане яна збалансаваная, а ёсць, напрыклад, блин, што мне ў галаву прыходзіла? Карацей, старыя стэлсы нейкія ў галаву лезуць, тыпу, не ведаю, я зараз вам не скажу, які. Вось, якія больш экшаны, чым стэлсы, некаторыя з Splinter Cell'аў, па-моему, такія былі. Блин, я Splinter Cell'ы даўно не гуляў.
Типу, перші часткі там стелс, а потім починаються некоторые часткі. Conviction, по-моєму, мав таку проблемку трохи. Типу, ось у тебе узровень абав'язковий узровень на бойку, ось у тебе абав'язковий узровень, ну, нема такого типу узровня на стелс. Яны ўсе падразлічаны трохи на бойку нейкую. Я не разумею, мне прям уніз патрэбна, альбо што? Там заўважна. Давайте пойдзем неяк па-іншаму. Во, я па гэтай вяровачцы магу спусціцца, правильно? Так? Падаецца тут нормально. Вітаю, Генчик. На Екліпсі мы правіцца 9500. Security, huh? Might you be hiding a quartz by any chance? І вось яна дадатковая ахова на выпадак, калі кварц на ліфце спусціць уніз. Дзіўна, што ніхто не адрэагаваў на тое, што кварц быў спушчаны ўніз. Ось трошки дзіўна. Як у вас тут прыемненька. Я змагу просто падысці і схавацца. Паспеў. Цудоўна. Так, мне падаецца... Блін, реально 3 чалавекі, 4 чалавекі стаяць і глядзяць на яго. Я магу гэта ўсё ў небачнасці зрабіць? Мне ж не хопіць небачнасці так доўга. Давайте бурштын вып'ем і на ім поўнасцю на небачнасці паспрабуем зрабіць. Мне падаецца, ты не гуляў у Metal Gear. А чаму, калі там таксама ідзе чыстага стелсу? Я гуляў у Metal Gear, але ў асноўным з-за таго, што ў мяне не было PlayStation. Я гуляў, мой першы Metal Gear гэта быў 5 на ПК. І потым я паспрабаваў 3, по-моему. Я гуляў на эмулятары 3, але ён там так у мяне не крыва шоу, што я вырашыў, што нахрен гэта. Эмулятары вельмі палепшыліся за апошнія 10 год. Я просто спрабаваў 3, калі ён быў плюс-мінус актуальны. Эмулятары PlayStation, там, не памятаю на якой, не на 3, на якой-то ён быў. Ну, карацей, пакуль на другую ён PlayStation выходзіў. Ну, карацей, было складана, былі праблемы. І таму я ў Metal Gear так і не укаціўся. Тое, што я пабачыў у 3, я не вельмі ацаніў як стелс. Шчыра, вось якраз такі Metal Gear, яны неяк на палову з баёўкай. Вось яны дзіўныя. Тыпу, поўны стелс я там не адчуў. Там абавязкова будуць бойкі. Абавязкова трэба танк забіць, напрыклад, па стелсу, блін. То бок, вакол выбухі і вось гэта ўсё. Ну, я не вельмі ацаніў прям. Я не магу. То бок гэта немагчыма, так? Гуля, гэта жорстка. Гэта жорстка. Так, зараз. Оп. Я зараз ведаю, куды ісці, што рабіць. Але, глядзіце, там літаральна 4 чалавекі, які проста глядзяць туды. Гэта лухта нейкая. Extra security, huh? Might you be hiding a quartz by any chance? А мне як ацягнуць іх увагу тады? Я магу, канешне, забойства зладзіць, але я не хацеў бы. Тыпу, тут неабходнасці не адчуваецца, што ёсць неабходнасць. Проста аховы столькі, яны ўсе глядзяць на гэты кварц, што гэта жорстка. Цяжка стэлсіць, калі ёй літаральна арэны з босамі. Так, ну то бок Metal Gear, вось гэта мне не вельмі спадабаўся. 5 мне плюс-мінус спадабаўся, але там усё роўна ёсць экшн. Тыпу, ён прям экшн у сэнсе у адкрытую. Там хутчэй я ўспрымаю як з-за таго, што там тэматыка вайны, то там успрымаецца яшчэ прасцей, як бы пасуе. Таму што там перастрэлкі, вось гэта ўсё. Але камон, ну тыпу, гэта ўсё роўна не чысты стэлс. Metal Gear не, як бы стэлс-экшаны, але яны экшн займае больш месца, чым стэлс. Ён хутчэй дазваляе табе прапланаваць. Што мне спадабалася ў 5, гэта неабходнасць будаваць сабе план з таго, што там і варта змяняецца ў залежнасці ад дзень-ноч, там, вось гэта ўсё. Ўсё, што ёсць у гэтым самым дэстрэнінгу. Дэстрэнінг мне ў гэтым плане больш падабаецца нават. Тое, што ты бачыш лагер ворагаў і там гарадок невялічкі, і ты плануеш яго. Ты
Ты выглядаеш з дыстанцыі, дзе хто ходзіць, ты рэальна займаешся разведкай, то бок, ну, ты спачатку праводзіш разведку, і потым толькі калі ты жадаеш ціха пранікнуць там з мінімальнай колькасцю забойстваў, ты як плануеш гэта. Мне вельмі падабаецца гэты момант падрыхтоўкі перад тым, як філігранна зрабіць нейкую штуку. Напрыклад, вось бачылі, як мы ахоўніка забілі, там аднаго атруцілі, другога забілі паралельна. Вось такія камбінацыі мне падабаюцца. Калі ты сядзіш і плануеш, ты думаеш, як вырашыць гэтую праблему, а калі ты абмежаваны забойствамі, ну, тыпу, можаш забіваць і не можаш забіваць, то табе прыходзіцца думаць трохі больш. Таму што калі забіваць, я ведаю, што я буду рабіць. І гэта будзе метадычнае забойство па колу. Вось там вось гэты з боку злева двое пайдуць, потым патрульны, потым вось той правы пойдзе, потым патрульны, і потым пакрысе зверху уроніцца на вось гэтых чэлаў зверху хрень. Для гэтых мэтаў ёсць хітман. Тыпу, калі бы я жадаў гуляць у стэлс пра забойство, я бы гуляў у хітмана. Хітман ачмурэльны ў гэтым плане, ты сядзіш, плануеш сабе, як ахвяру будзеш забіваць, і выкарыстоўваеш асабіста апошні хітман, сядзіш сабе, ачыўкі выбіваеш. Дарэчы, мала у яго гуляў, але мне падаецца, гульня прям кайфовая. Я там усяго пару ўзроўняў прайшоў. Я зразумеў, што мне падабаецца гэта, але проста, што ёсць іншыя гульні, якія даюць яшчэ штосьці наверх. Мне падабаюцца, я кажу, мне занадта шмат гулень не падабаецца, я не паспяваю усе праходзіць, якія мне падабаюцца. Але мне падаецца, першыя Metal Gear наогул піксельныя. Так, першыя піксельныя, але нават там яны як бы экшаны. Кадзіма, па сутнасці, як бы бацька гэтых самых стэлсаў. Драбіны ультыматыўны стэлс. Я кажу, мне у якасці стэлса мне падабаецца гэты сам Death Stranding. Мне больш ён падабаецца, чым Metal Gear. Блін, чат, я не бачу, калі мы паглынаем кварц, то мы становімся бачнымі. А звярнуць увагу куды-небудзь у бок шклянкай, пакуль мы не бачныя, ну я не ўпэўнены, што мы настолькі доўга зможам гэта зрабіць. Давайте паспрабуем. Зараз зноў бурштын. Я карыстаюся нябачнасцю. Так. Вылез, падышоў сюды. Далей. З-за таго, што я пакуль не рухаюся, мне нічога не каштуе. Можна скляночку вось туды? Блин, перешкаджаем. Реально, блин, два ахоўніка просто сюды глядзяць увесь час. Спадзяюся, гэта спрацуе. Да, ты здагадалася трохі. Dwarves, elves, humans, goblins. Go back far enough. We all come from orcs. Оп. Гэта спрацавала. Чат. І мы не забілі нікога. Ха! Ачмурэнна. Добра. Шкляночка спрацавала. Што я хацеў сказаць? Яна здагадала... Вось гэты момант у сусвеце, які... Я трохі ўжо забыўся. Каментар ад Стыкса. Тыпу... Вось гэта ўсё вашае падзяленне, тыпу, эльфы, людзі, дворфы, гобліны. Усё вось гэта падзелена, але калі разабрацца, то усе мы оркі. Ну, тыпу, капні дастаткова глыбока, мы ўсе оркі. Я памятаю гэтую дэталь, я забыўся пра яе ўжо. Ну, не памятаю, я забыўся пра гэтую дэталь. Але насамрэч, тыпу, мы ў сусвеце, дзе па сутнасці, там калі доўга калупацца, то усе пайшлі ад оркаў. Што вельмі крута, мне падаецца, як пабудова сусвета. Так. На жаль, так, але зрабіць механікі бойкі, як мне падаецца, значна лягчэй, чым зрабіць механікі стэлсу. Я не пагаджуся. Механікі бойкі, каб яны добра працавалі, як у Dishonored, напрыклад. Гэта кабзда колькі часу. Яны прям прапрацоўвалі, яны шмат часу патрацілі на гэта.
Нават з улікам гэтага распрацоўшчыкі даволі добра прапрацавалі над стэлсавай часткай. Не, яны з павагай паставіліся да стэлсу. Яны проста ведаюць, што аўдыторыя не любіць, ну, вялікая колькасць аўдыторыі не любіць чыстыя стэлсы. Таму Styx з'яўляецца супернішавай гульнёй. Я вельмі шчаслівы, што Cyanide Studio, ім падабаецца іх персонаж Styx, ім падабаецца тое, што яны робяць, а яны не сыходзяць са шляху стэлсу. Трэцяя частка, можа, Orcs and Humans of Orcs and Men, выбачаюся, яна называецца. Яна баявая, у яе шмат бойкі. Але потым, калі яны зразумелі, што рэальна людзям вельмі спадабаўся персонаж Styx, яны файныя две часткі зрабілі, адны з самых лепшых стэлсаў, хоць і на нізкабюджэтныя. Вось, трэця частка замахнулася на ўжо большы сусвет, але яны жадаюць адбіць больш грошай, таму яны зрабілі больш экшена. Што, ў прынцыпе, лагічна, але ёсць такая штука, што гэта можа раздзяліць, тыпу, фан-базу, і больш грошай яны не заробяць за гэтага. Я вельмі пераймаюся, што яны, ну, як бы, мне падаецца, памылку гэтую ў стэлсах ні раз і ні два рабілі, калі спрабавалі спадабацца і тым, хто любіць экшен, і тым, хто любіць стэлс. І гэта часта прыводзіла да катастрофы просто. Splinter Cell як серыя, па сутнасці, з гэтым амаль сама сябе забіла. А оркі грыбы. Ну, так. Мы ўсе, калі доўга пакалупацца, мы ўсе прыйшлі з Warhammer 40 000. Хітман ён таксама матывуе не забіваць, калі можна не забіваць. Мусіць быць чыстае забойства, а лепей за ўсё няшчасны выпадак. Ну, ён матывуе на гэта, але масавы расстрэл там працуе даволі проста. Мне што не падабаецца ў некаторых экшенах, у некаторых стэлсах, гэта тое, што шлях забойстваў прасцей, чым шлях стэлса. Вось, гэта мне падабаецца, я там бяру, хаваюся, там нешта раблю, але насамрэч забіць усіх за гэта значна прасцей, нешта адбываецца, але мне падабаецца момант планавання, тыпу, як я гэта буду рабіць, што як я абыйду, вось гэта момант. Я падумала, што усе такія ж непраходна безнадзейныя коркі. Не. Ну, не, тут літаральна, па-моему, у сусвеце такое, што там 10 ва ўсім оркі самага пачатку, як перша раса была. Я больш пра тое, што бойку ты звычайна разумееш, як рабіць, а стэлсы, калі жадаеш зарабіць яго добрым, даводзіцца нешта цікавае вынаходзіць. Ну гэта так. Ну, тыпу, са стэлсам, у стэлса мала інструментаў, скажем так. Типу, у стелс-экшенаў у цябе ёсць, у нас ёсць інструменты светацень, укрыцця, нейкія, вось Styx яшчэ трохі арыгінальней падыходзіць, там, ну, не бачна, то бок мы працуем толькі з тым, бачыць, не бачыць, вось такая штука. За гэтай механікі хована гэтых, типу, мы хаваемся, нас шукаюць. За гэтага у стелса менш магчымасці круціць геймплейную частку, мне падаецца. То бок стэлсы ў гэтым сэнсе абмежаваныя проста таму, з-за таго, як яны маюцца ў сабе корань свой, кор-геймплей, мяне бачаць, мяне не бачаць, за гэтага застаецца складана нешта вынайсці. Styx падкупае, дадае яшчэ складаныя тыпу ўзроўні, варыятыўнасць праходжання, і час ад часу проста вашыя веды мапы ўплываюць значна больш на тое, як вы праходзіце, чым, напрыклад, я схаваўся, я скарыстаў небачнасць. Дарэчы, на небачнасць тут проста лайфхак такі, каб крываватасці стэлса і непрадуманасці геймдызайна некаторых лакацый, ён проста выпраўляе тым, што вось зараз тое, што я зрабіў, гэта абсурдная сітуацыя. Я проста хакнуў праз стэлс. Але месца там было пабудавана на забойства. Але я ўсё роўна зрабіў без забойства, чым я вельмі ганаруся. Ведаеце, якая праблема? Мне зараз, каб пайсці далей туды, вось там кварц наступны, я так разумею, мяне накіроўвае туды. Маё пачуццё кварца. Вось туды мне патрэбна. Я так разумею, за маіх дзеянняў зменіцца баланс сілаў на гэтай лакацыі, і тут оркаў будзе больш. Паглядзім яшчэ. Цікава, куды гэта пойдзе. Таму што, па сутнасці, мне падаецца, мы як пралог такі вялікі робім зараз. Збяры кварц проста таму, што табе хацелася сабраць кварц, а потым назірай за наступствамі сваіх неабдуманых дзеянняў. Мне падаецца, вось прыкладна такая подводачка у нас. Ну, як неабдуманых. Зараз. Так, гэта пайшоў на... Яны абмеркавалі, і ён пайшоў. Так, скарыстаемся небачнасцю. Вось, дарэчы, ратуе вельмі небачнасць. Я спадзяюся, мяне тут не заўважыць. Оп.
Усё. Нас тут нема. Those chains are powered by quartz, and they seem connected to this lever. What could Добра. possibly happen if I Гэта лесасек, лесапілка. Ось. І тут яны абрацоўваюць дрэва. Лесапілка у механізме ўбудаваны кварца, выкарыстоўваецца энергія кварца, якая дапамагае ёй працаваць просто нон-стоп. І ўсё гэта падключана да гэтага рычага. Мне цікава, што будзе, калі я яго дзёрну. Мне вось прям цікава. Я не памятаю, які момант мяне захавала гульня, я зараз, можа быць, я памылку зраблю, але я жадаю спусціцца і паспрабаваць дзёрнуць. Two saw blades just stopped. I hope it didn't impact the quartz. А! Я не подумал. Я схаваўся пад табурет, у якім піла працавала, і мне ў галаву не прыйшло, што гэта мяне заб'е. Так, вось так, мы схаваліся крыху. Оп. The mechanism moving the chains just stopped. Добро. I wonder what else was impacted. Оп, там чел іди сюди. Так, ось той аховник. Вылазим. Оп. Амаль запалили. В голову пришла пила. Есть у меня свежая пила в голове. Вось это придется с небачностью робить. Потому что он литерально перед челом стоит. Якая ж моцная штука, тое, што мы зараз не выкарыстоўваем кварц, калі стаім на месцы. Гэта... Ой, кварц, боже, на бурштын. Гэта прям вельмі змяняе. Абкрасці яго патрэбна. Оп. О, блин! Ладно. Ну запалілі, запалілі. Просто скрасіў яго бурштын, там прям яго шмат, і гэта прям кайфово было бы. Так, і зараз у гэтага ахоўніка. Оп. Усё, акупіўся гэты бурштын нам. Файненька. Адразу выпілі. Добра. Дзе мы? Зверху павінна быць... Павінна знаходзіцца наша... Блін, тут не выйсці. Давайте тады пролазить, як звычайна. Так, вось эта пила нас зараз не распилить. То и спить. И зараз мы наверх. Оп. О, нас амаль заўважылі. Усё. Небачнасць гэта просто прям моц. Асабіста, калі яна палепшаная. Справа ў тым, што тут таксама у стыксе даволі шмат здольнасцяў на той, каб забіваць. То бок я з усіх здольнасцяў буду карыстаць толькі пару. Так. Адна з самых моцных штук, якія тут толькі ёсць. Оу. Гэта стварэнне клонаў, гэта арбалет, да, які у нас маленькі ёсць, там вось гэта ўсё. А я карыстаюсь толькі небачнасцю па сутнасці. У мяне з-за павольвання часу, якое я ўсё яшчэ не скарыстаў, мне ні разу не спатрэбіцца. Дарэчы, можна было на бойцы з босам там... не, яно ж прырывае тады мне. Вось. Па сутнасці тое, што для бойкі не скарыстаеш. Нармальна. Это чел дзе патрулюе у нас. Туды. Оп. Щось не так, так. Перестала працаваць клетка. Ну, карацей, яны наверсе не ведаюць, з-за чаго яна прыпынілася. Гэта за мяне.
Ага, тільки з того боку потрібно. Як би мені так тебе зловить? Добре, може бути... Я, конечно, могу його отрутить, але я хотів би не. Гэтага не робити, калі магчыма. Зараз яна разгарнецца, я пойду кварц это забирать себе. Паспрабуем. Может быть, поспею. Потому что гэта ресетить локацию. Разня, ці калі яна-небудзь скончылася. Once it starts, Калі яна пачынаецца, яна ніколі не скончваецца. І ўсё. Зараз ён пойдзе. all right. That's enough quartz for now. Better head back to the Zeppelin. Усё, see how гэта the апошні кварц, які увогуле нам прапанавалі. Я так разумею, гульня зараз пойдзе ў наступную сваю фазу. Блін, увесь гэты час можна было проста зверху пролезть. Тут быў праход, пра які я не ведаў. Інвентар, так, поўны. Так. Міма гэтага ахоўніка. А як мне прабрацца бы назад да свайго скарота гэтага? Вось туды наверх. Давайте паспрабуем. Вось так. Угу. Можа яшчэ вось так. О, тут за гэтай камяні можна зачапіцца. Мне падаецца, гэта не спецыяльна атрымалася. Зусім не наўмысна. А распрацоўшчыкі зрабілі не спецыяльна штуку. Ёсць? Ну і ўсё атрымліваецца, валім адсюль, правильно? Дзякуй нам, што мы адкрылі гэта скаротта. Таму што мы бы да самага пачатку гэтай лакацыі хадзілі бы кожны раз. Цудоўна. Наш дырыжабль адпраўляецца, як мага далей. Мне цікава, як кіруюцца вось гэтай шары, якія лётаюць. Не сам Зепелін, а вось гэта, на якім я прыляцеў туды-сюды. What the fuck? Што за халера? Компас зламаўся. How are you feeling? Feverish? Faint? About to tragically die in the prime of your life? Your bedside manners need some work. I'm an engineer, not a physician. The compass is useless for now, but so should be the map, which means that Whatever quartz is hiding in the jungle must be special. probably unique. We should at least check it out. For your sake, if nothing else. Irving, change of course. Апошні кварц, які застаўся, ён па-іншаму працуе ад астатніх. Мапа не засталося нічога, на яго не рэагуе компас, незвычайны, карацей, нейкі. Карацей, рэзананс з ім, гэты кварцавы рэзананс не працуе. Яна мілая, так, там жарт быў, стык скажем. Типу, блін, що за халера? І вона така, о, ти з собою все в порядку? Ти, типу, готовий померти зараз? Як ти собі, тобі дренно? Ти може зараз у агонії помреш? Ну, ось таке починає задавати питання, і стикс такі, так, у тебе при смерті трошки, манери твої при смерті кого-небудь треба потренувати ще. Be
Be careful. We don't know how far the Empire got into Orc territory. Well, it's not like the orcs are my biggest fans either. They'd be more likely to use your head as a statement piece. Wait! Take this. It's one of my side projects, still at the experimental stage, but it should work well enough. Є нова прилада. А куди він його... Куди він подівся? Він же здоровенний там. Є, Спайдермен. He's no use to me dead, you know. That seems to work pretty good. Hey, don't go anywhere. I'll be back before you know it. Цудовна. Йость. Сигнал компаса. Yep. Seems like a dead end. Gotta find another way out before I'm dead myself. Ну, сигнал усё, тут скончивается. Мы не ведаем где, компас нам не дапаможа, придется разбираться вачыма, карацей глядзець. Ведаеце, старажытная тэхналогія пошука прадметаў праз вочы. Вось гэта мы будем зараз рабіць. О, якая прыгажосць, а? Ну, во, панеслася, зараз мы будем носіцца тут. Seems important. I better keep that. Мы на тэрыторыі оркаў, калі што. І зараз мы гэтых ужо, хутчэй за ўсё, жывых здаравякоў побачым. Ёсць яшчэ што-небудзь? Просто зараз з гэтым, мне падаецца, у мяне столькі варыянтаў, куды лазаць, з'яўляецца. Ау. Зламаў каленку. Добра. О, мне што ўзгадаўся, секіро мне ўзгадаўся з прасоўваннем. Я себе здоровье так забью с такими скоками. Треба поосторожней. Божухна, божухна. Я кажу, ми тут зараз это, наносимся. Цікаве месца, і при гэтым нічога не дае абсалютна. Ні прадмета, нічога, ні нават ні хованкі ніякай. Я бы чакаў, што нешта такое будзе. Блин, мне падабаецца. Мобільнасць просто вырастае ў некалькі разоў. А, Don't амаль try упаў. this stuff at home, kids. Не паўтарайце такога дома, дзеткі. Ага. Так, наверсе я там быў, так? Так, быў. Так, здаравенная хрень гэтая. З ёй мы не змагаемся, акрамя неабходнасці. Так, выбухнула яйка. О, насенне яшчэ ёсць там унізе. Блін, калі яно там ёсць. Трэба, ведаеце, зараз карацей будзе гіперкамбінацыя. Небачнасць просто супраць гэтых не дапамагае абсалютна. Ну, тыпу, бессэнсоўна мець небачнасць, калі цябе яны на гук чуюць. Так? Зараз я вылаўлю момант, калі яна прайдзе міма. Заберу насенне і зноў падымуся наверх. Seems important. Оп. Better keep that. Кляска, забудьте, што я тут. Усё, яны не ведаюць. Яны не могуць мяне бачыць, таму без розніцы, што я тут дзесьці чакаю. Няблага, няблага.
Може бути собі зілля зробити лечення. Ні, нема магчимості такої. Добре, 2 насіння є. 2 зернятки. Орков не бачно, до речі. Тишиня повна. Хаця бачно, што гэта жылыя типу тэрыторыі, хутчэй за ўсё оркаў. Там нешта свеціцца. А я магу там нешта знайсці? Зараз я пайду хрен ведае куды. Зараз вернуся до той же самой пячоры з жукамі, так? Не-не-не, не тая. Это іншая. Іншая пячора з жукамі, цудоўна. Это, насамрэч, прям складаная. У першай другой частцы жукі былі большай праблемай, чым што-небудзь яшчэ ўвогуле. Потому что, по сутнасці, Стыкс ідэальна падыходзіць для таго, каб абыходзіць людзей. Ён маленькі, можа хутка перасоўвацца, яго амаль не чуйна, калі ён рухаецца. А вось жукі — праблема. Ім пофіг. Так, усё, можна валіць адсюль. Цікавы скарот. Над грибамі там. О, то бок я павінен быў знайсці... А, яшчэ больш. Усе патрэбна знайсці. Так. Мне патрэбна насенне было, я 3 сабраў, але ёсць яшчэ 2, якія я прапусціў дзесьці. Добра, шукаем. І падказка мне не будзе, дзе яно знаходзіцца, так? Хадзі ды шукай, Стыкс. Добра, ладненька. Але насенне дзесьці каля жукоў заўсёды, так што, ў прынцыпе... А, ну і так, мы бачылі яшчэ, што вакол яго звычайна свеціцца. У пячорах, дзе ёсць яшчэ насенне, трошкі заўважна, што там яно яшчэ ёсць. Там не ўнізе, так. Мне прыйдзецца хутчэй за ўсё назад прям вяртацца. Мне падабаецца, што я мог бы проста з першага раза, ну, тыпу, ўсё знайсці. Я збіраў проста таму, што мог збіраць. Але насамрэч я мог гэтага... Так, блин. Ён жа не выбухне? Блин, атрута. Ну, ідзея я прапусціў. То бок, тэарэтычна, калі бы я быў уважлівым і дасканалым, то я бы сабраў іх усе проста за першы праход, і я бы не займаўся за гэтым зараз. Дзе яшчэ можа быць? Блин, мне падаецца, я ўсё знайшоў, не? Альбо тут нават у іншы бок нейкі можна пайсці. Хоць ты ўсіх жукоў забей тут, каб спакойненька аббягаць тэрыторыю. Там, мне падаецца, унізе бурштын, не? Так, гэта бурштын. Можа быць, вось тут. Гэтае месца я не правяраў. Так, ёсць насенне. Не спрацуе на мяне, не спрацуе. Амаль заўважылі. Застаўся апошні. Унутры жукоў глядзеў? Не, унутры жукоў не глядзеў. Ай, хрен з вами. Жукі заўважылі, да і хрен з імі.
Що ви мені зробите? Я льотати вмію. Я Бетмен. Так. Я ще апошній 10. Так, уважливо сочим. Потому что она повинна быть 10, ось просто унизе. Может быть, прям... Просто поверху я уже проходил, так? Это значит, что пропустил я место 10 низкое. Уважливо, глядаем. Так, там мы глядели, тут мы глядели. Блин, где? Може, зверху наоборот я пропустил и не зауважил. Блин, прихожее место просто, прям кайфы, мне подобается. Такое болото, лес. Амаль як Дарквуд, тільки світлий. Оу. Ну так. Двойний скок карацей порушае законы фізікі, але ў той жа момант ён улічвае ўсю вышыню, якую я прайшоў, каб упасть. Пачакайце-ка. Апошні ляжаў літаральна тут. Блін. Усё, я карацей, мне патрэбна проста вярнуцца і забраць той, і тады я прайду. Мне проста вярнула на момант, калі я ўстаўляў гэтае насенне. How fast was that? Блин, я реально себе усе ноги переломаю з этими скоками. Павуков нема? Почекай, а были пауки? Я не памятаю. That should do it. Must have enough to open that way by now. Так, может, на гэта заберем своє ще? Так. Побегали. Я там не задоволений, те, що... А, яны сюди йдуть, яны сюди прийти можуть. О, блін, забойство жука вельми класно. Амаль упал. Ось так неудало упадешь за этой хренью, и все, и кабзда. Блин, шканки здоровья улетели просто ущент. Жуки лохи. Мы легко даем рады. Легко, так, я згодна. Нават не напружувалися. Аховник кричить на допомогу. А божухна, вожухна. I'd love to give you a hand, but those things enjoy goblins a bit too much. But hey, they don't seem to love mushrooms as much as they love goblin meat. Цікаво. Почварки. Ай, ай. Хреньки. Амаль меня зажерли. Просто. Давайте это зробим себе. Зелье одно и выпьем одразу. А, тут баночка, блин, тут баночка была. Ну ладно, нехай на потом буде. Shit. Those Inquisition fucks are already here. Інквізиція уже сюди добралася. Not here for the scenery, I'm betting. Каб я ведав. Кляты інквізітори. При гэтым я ўсё яшчэ не ведаю ні матывацыі інквізітараў, ні што яны там. Мы тут сваімі справамі займаемся. Нам патрэбны кварц, мы ідзем за кварцам. Усё проста.
Захаванне адбылося. The Inquisition needs this orc Shannon. What she knows about quartz could benefit us all. Find her, and quickly. Sir, yes, sir. Яны шукаюць нейкую шаманку оркаў. Што цікава канкрэтна ші. У тэксце не было напісана, але яны прагаварылі, што тыпу, што яна ведае пра кварц, можа быць карысным для нас усіх. Thought there was something. Будзем ісці за гэтымі чаламі. Seeing things. Я не магу яго абабраць. Ну так у мяне ўжо хапае кварца. О, не кварц. Божухна, я кварцы бурштын блытаю зараз. What's wrong? Забітыя оркі. Yeah, nothing. Faith, you better keep searching and bring me that orc Shannon, or I'll make sure you will never fail again. Угу. Яны шукаюць шаманку гэтую. І яшчэ адзін атрад таксама. Так. Куды не пайду, блин, паўсюль ты самае. Інквізітары. Самая ідэальная ідэя. Схавайся там, дзе яны не чакаюць, што ты схаваешся. На іх жа карабле. Оп. Не тое. Там чел. Зараз корабля будем ацэньваць увогуле тэрыторыю, разбірацца, што у нас дзе. Таму што у мяне па сутнасці няма такой прям магчымасці. Так, мне паказвае маркер вось туды. Але туды, каб туды забрацца, я нават не бачу ніякіх... Вось пачакайце, каб па праваму боку там вось. Нешта свеціцца. Жоўтенькае, так? Бачыце? З пячоры. І я там магу неяк, можа, забрацца, наскакаць. Мне падаецца, вось туды мне і патрэбна. Зараз пытанне, дзякуючы маёй гэтай хрэні, якая зачапляецца. Я вось не ўпэўнены нават. Я не дацягваюся туды. Упс. Ух. Як мне пашчасціла, а? Мне падаецца, гэтую статуэтку трэба будзе скрасці. Яна вельмі вылучаецца. Але на яе квеста няма. Амаль заўважылі? Блин, якая ж моцная хрэня, а? Мне так падабаецца. Мы зараз просто касмічныя летуны. За гэтай вяроўкі можна зачапіцца. Во, вось гэта мне падабаецца. Мы на самым версе дырыжабля гэтага. Яшчэ далей можна неяк пралезці? Вось там бачу, за што зачапіцца. Але я думаю, што нам зноў жа вышыні не хопіць. Мы нізкаватыя да гэтага. Ау. Я не ведаю, дзе апошні чекпоінт. Злева можна зачапіцца і справа можна. Давайте праз злева пойдем. Не дацягнуўся. О, блин, павук. Так, мабільнасць вырасла просто ў 10 разоў. Я так і разумею, што таму яны і прыбралі, каб насалодзіцца вось гэтым паркурам. Яны і прыбралі магчымасць па сутнасці трывогі, вось гэта, каб ты не так клапаціўся наконт іх. Дарэчы, я там удала іх даволі абакраў, можа быць, варта было бы абакрасць іх зноў, але ладно ўжо.
прасцей просто ў бок пайсці. Добра, лезем па дрэву і ўсё. Вось яна ідэя. Нічога не прыдумваем. How fast was that? І яшчэ далей. Добра. Сустракае нас тут чэрап. Падаецца, гэта правільны шлях. Я не ведаю, адкуль такая інтанацыя, не пытайце. Яна сама. Так. Амаль выбраліся. Я не веду, дзе я. Пачуванне зараз, што дзесьці будзе нейкая... А, вось наверх. Можна так? Я ж магу наверх, так? Не, гэта занадта высока. А, вось, тут пачапіцца. Усё, вось так забраліся. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Здаравенны. Вось там праз правы бок я магу пралезці. Толькі, хутчэй за ўсё, я без трывогі ад гэтых чэлаў ніяк не абыдуся. Опс. Нормально, перажылі. А зараз оркі будуць, так? Мы прабярэмся настолькі глыбока, што ўсё ж такі пабачым оркаў. Столькі тэрыторыі і нічога не бачна. Паркур. Мне паказвае уніз, але я ж там разаб'юся. Што гэта я ўвогуле бачу перад сабою? Не магу сабе скрафціць хоць што-небудзь? Не? Не, нічога. А які спуск-то? За што я тут зачаплюся-то, па-вашаму? Тут і паверху ніяк, і панізу ніяк. А, вось, бачу. Гэтыя выступы лічацца? Не, яна не лічацца. А, божухну. А, вось, усё. Вось тут наверх можа быць неяк, так? Тое, чаго я не чакаў. Ну так, это реально нечакано. Can't go up, but I gotta move forward. Gotta keep moving. Мне падаецца, я зараз по колу абайду, хоць... Божухна. Так. Ну так, атрымліваецца. Я зараз абыду проста тэрыторыю навокал. Усё яшчэ інквізітары шукаюць оркаў, ну то бок, ну у сэнсе, што мы глыбей на тэрыторыі, але орка яны яшчэ не знайшлі шаман. Шаманку. Залезе я там раптоўна жонка стыкса. Мне падаецца, стыкс нармальна дае раду адзінку. У сэнсе, што ты маеш на ўвазе гэтая шаманка? Просто, дарэчы, глядзіце, ну, гэта ніколі не падымалася, і стыкс ніколі не вяртаўся да хаты сваёй, дзе ён жыў калісьці, так? Але яго выгналі за яго племені, і яго тата, яго орк-шаман, яго тата, наколькі памятаю. Вось ён яго выгнаў з хаты. Ось, за тое, што ён быў труслівы, па-мойму. Ён напужаўся, і нешта... Я не памятаю дакладна дэталі. Але ён нейкую вельмі хрень зрабіў, якая вельмі не паважаецца оркамі, і, па-мойму, ён проста збег з поля бойкі, вось нешта такое.
Так, там тыя двое неяк вельмі не ўдала. Можа быць, мы справа знізу зможам прайсці. Блін, яны ўсе глядзяць сюды. Гэта ж хрень нейкая. Прыйдзецца хутчэй за ўсё нябачнасцю карыстацца. А можна сюды не глядзець? Ну, рэальна, яны прям глядзяць і глядзяць. Там проста, каб вы разумелі, я кажу пра нейкія тыпу падзеі у Стыкса, так? У яго гісторыі, у яго лоры. Але нават у Orcs and Men, там, па-моему, гэта ўзгадваецца. Тыпу... Па-моему, катсцэнка там ёсць, якая расказвае яго гісторыю. Але гэта адна катсцэнка, і ў Orcs and Men увогуле не пра гэта. Тата спаліў, што Стыкс спаліў. Магчыма. Давайте гэтага інквізітара заб'ем, бо ён мяне спаліць. Тыпу, бессэнсоўна зараз адыходзіць ад яго, таму што ён рэальна будзе паліць мяне зараз. Я бы зараз праваліў проста. Свой стэлс, а я сегмент здаравенны зараз прайшоў. Я ў самым канцы здаравеннага сегмента. Мне падабаецца зараз фраза Стыкса такі, я занадта стары для гэтага гаўна. Я ўжо не ведаю, калі ў апошні раз у мяне было захаванне. О, вось зараз яно адбылося. Оп, яшчэ адзін ахоўнік. Што ж вы ўсе стаіце так? Прыйдзецца нябачнасцю карыстацца хутчэй за ўсё. Пытанне проста як менш, як мага менш ёй карыстацца. Thought there was something. I'll check it out. What do you check this? Something happened? Яны нешта чулі? Але гэта іх праблема. Сігнал компаса. Усё яшчэ там наперадзе. Quartz compass wouldn't break by itself. I must be near the source of all that trouble now. Мы вельмі блізка... вы глядзіце, я выбраўся зараз... Вось там бачым дырыжабль, тое месца, якое я заўважыў здалёку каля вадаспада. Мы вярнуліся ў гэтую здаравенную залю, мы зараз проста па сцяне літаральна гэтай залі гіганцкай лазаем. Так. І кварц дзесьці вось тут. У расколіне гэтай. Ці стэлс ганьба для орка. Нешта такое. Ну, тыпу, я не думаю, можа, неганарова забіў кагосьці, тыпу, ударам у спіну. Ну, нешта такое, тыпу, у стылі Стыкса, але не вызначальнае, тыпу, не абавязкова. Ну, ён неяк зганбіўся, і тата яго выгнаў з племені. Альбо проста шаман іх выгнаў з племені. Таму, па-моему, іх тата і ёсць гэта сам. Яго тата і быў шаманам. Орк, які зялёненькі для нас. Ну, у сэнсе, што не вораг. Вось она, шаманка. Go away, goblin. I have nothing for you. Yeah, I kinda got that. Не чакала, што гоблін можа размаўляць. Curse the Empire. I thought Mother Earth had forsaken us. But maybe she's answered my prayers. Listen, I'm no one's answer to anything. I'm just a quartz collector. And since you don't seem to have any... So you did hear my prayer. It carried through the flux to you and your quartz. Say what? Пачакай-ка. I need to get back to Turquoise Dawn. The other shamans will need help. Hey, how about you come back to my Zeppelin? Well, you could recover there, and we could, talk about quartz and flux and what they do to innocent goblins, that sort of thing. I'm in no condition to make the trek home now. I accept your offer. My name is Ren. I'm Styx. Nice to meet you. Now all we have to do is
Проведемо її зараз на наш Get past дирижабль. that. Excuse me. Угу. Подойдзе. Карацей, яна сказала, што яе паведамленне... Блін, гульня крашнулася. Магчыма, прыйдзецца прайсці апошні сегмент. Так, ну, в прынцыпе, не дзіўна. Так вось, што яна казала? Хоць у яе нармальнае імя. Рен, ну так. Гэта птушка такая на ангельском. Я не памятаю, як яна перакладаецца. Але гэта птушенька. Дык вось, што я? Яна сказала, што штосьці данясло ёй яна не спрабавала звязацца з кімсьці. Ну, хоць хтосьці, каб дапамог ёй. І яна спрабавала за гэта зрабіць праз флакс. Флакс — гэта тая істота, якая спрабуе з намі размаўляць скрозь кварц. То бок яна нешта ведае, яна разбіраецца. Так, это можна прыбраць. Зараз мы хуценька дайдзем зноў да яе. Я зноў пагляджу катсцэну, мне цікава. І мне падаецца, катсцэна не скончылася яшчэ на тым моманце. Quartz compass wouldn't break by itself. Вось, і калі Стыкс па сутнасці сказаў, што зразумеў, што яна рэальна ведае шмат пра кварц, значна больш, чым хтосьці можа паведаць, то якраз такі ў гэты момант ён зацікавіўся ёй, але ён збіраўся проста ісці далей. Яна ёсць гэты сігнал компаса. Я так разумею. Go away, goblin. I have nothing for you. Yeah, I kinda got that. Curse the Empire. I thought Mother Earth had forsaken us. But maybe she's answered my prayers. Listen, I'm no one's answer to anything. I'm just a quartz collector. And since you don't seem to have any... So you did hear my prayer. It carried through the flux to you and your quartz. Say what? I need to get back to Turquoise Dawn. The other shamans will need help. Hey, how about you come back to my Zeppelin? Well, you could recover there, and we could, talk about quartz and flux and what they do to innocent goblins, that sort of thing. I'm in no condition to make the trek home now. I accept your offer. My name is Ren. I'm Styx. Nice to meet you. Now all we have to do is... Можа быць, там Стыкс і можа паглынаць кварц з-за таго, што ён ведае... Ён з'яўляецца оркам у аснове сваёй. І таму ён можа спакойна паглынаць кварц унутр сябе. Можа быць, оркі гэта заўсёды даўно-даўно рабілі. Проста што ніхто пра гэта не ведаў. Таму што з оркамі, да іх ставіцца, да дзікіх жывёл. Большасць раз на іх, іх проста не паважае, абсалютна. Эльфы лічаць людзей за мразі, а орка ўвогуле там за неіснуючых істот, наколькі памятаю. Вось, усе, карацей, проста хрен клалі на оркаў. Hey everyone, I found this person hurt in the jungle. She sent a distress call through the quartz. Well, can't say I've ever had the pleasure of having an orc on board my ship. Are you from Turquoise Dawn? I'll take that as a yes. Okay, so now the introductions are... Ooh. Wow, that's new. You've assimilated quartz. Just a bit, really. Do you hear the flux? Has the quartz talked to you? Maybe. You've been hearing voices and you didn't mention it? I've never seen anything like this. And with an amber creature, no less. Could it? Hey, I'm feeling great.
My apologies. I'm still not feeling my best. Come with me. We'll find a place for you to lie down. Told you. Oh, very mature, Jarak. Really. Shut it! Both of you. There's no change of plans. Yet. Мне падабаецца тое, што Стыкс... Ён жа нікому не расказваў пра голас у галаве, які ён чуе, калі кварц забірае. Ніхто не ведае, Hey, абсалютна. take this. I fixed the compass for you. Whatever the orc was doing to make it break, it's over now. I even improved on it a bit. Угу. Now that's what I like to hear. We're back in business. Яна трошкі палепшыла компас, і зараз ён зноў працуе. Справа ў тым, што, па сутнасці, з-за таго, што мы адначасова і орк, і істота бурштына, што рэдкасць, то бок, ну, эльфы, напрыклад, істоты бурштына, яны настолькі залежаць ад яго, што гэта, па сутнасці, частка іх сутнасці. Вось. І атрымліваецца, бурштыны — гэта адна магічная моцная хрень, і атрымліваецца кварц, які можа быць... Priest Geoffroy, the orc is nowhere to be found. What are your orders? Priest Geoffroy? Call off the search. I've got all the information I needed. Understood. Мне падаецца, гэты інквізітар будзе праблемай. Магчыма, ён адчувае, дзе знаходзіцца гэтая шаманка праз кварц таксама. Styx. Prepare to suffer the wrath of the Inquisition. Стікс! Ён ведае наша імя. А чмурэць. Ён дакладна будзе праблемай. Коли яна самая выхаваная ў гэтай кампаніі. Ну, оркі ганарлівыя такія, прям. Time to check in with Haladrin, Jarak, or Ren. Bet they found something while I was gone. Так, мне прапануюць паразмаўляць з Hope you усімі. don't mind the unexpected visitor. Паразмаўляем, As паслухаем. long as you don't adopt every person in need you meet, we'll be fine. Like you wouldn't enjoy the sights and sounds of a Zeppelin at capacity. Am I really that transparent? Гэта самае, ён так кажа, ну, типу, як справы, ён такі. Справы добра, пакуль ты не будзеш цягнуць на карабель усіх, каго толькі сустрэнем па дарозе. Ён такі, і Стыкс такі, няўжо табе не спадабаецца гук цепеліна поўна, ну, не цепеліна, гэта дырыжабля поўнага пасажыраў. І ён такі, блин, няўжо я такі, мяне так лёгка чытаць. Hey there, Styx. Добра, ідзем. Давайте паразмаўляем, што вы там даведаліся. Джарек, ты самы маўклівы сёння. Давай. Styx, can I have a word, please? You talking? Ты размаўляеш? What's with everyone these Што з усімі здарылася? Crystallized pure amber is spreading. I fear for my people, but I won't go near that thing myself. Is this one of your backstabbing tricks to swipe the Zeppelin and take off? Just a trick to let you gather crystallized pure amber, Styx. You know I can't touch it anymore. Oh, yeah. Well, makes much more sense. I've scouted the area. 2 sources of crystallized pure amber are located on the wall. One's by the wall market, one near the garrison, and one in Turquoise by the Zeppelin station. A serious talk, a compliment, and a reward? All in the same day? What's up with you, Jarak? Don't make that weird, Styx. Чмариндело. Ён такі, ну, типу, я знайшоў, караце, у меня есть інфармацыя па бурштыну, ён такі, это адзін з твоіх прыкалдэсаў, калі ты б'еш нас у спіну і потым зваліваеш з карабля, ён такі, ну, не, мне насамрэч патрэбна дапамога. Вось. Ён такі, караце, ён пералічвае, дзе можна знайсці гэты кварц. Ён такі, Джарак, ты паразмаўляць, божухна. І потым яшчэ, Джарак, ты адначасова ўзнагарода гэты самы, як ён? That's what I call fast travel. Ты, карацей, яшчэ ўзнагароду мне прапануеш, камплімент сказаў, і ўсё гэта за адзін вечар. Ты што, Джарак, з табой дакладна ўсё ў парадку? Styx. Добра, ён даў нам дадатковае заданне на яшчэ больш кварца. Не абавязковае, атрымліваецца. Haladrin?
new relic for me to chase? Actually, 2 this time. Дві First, реліквії. Mother Earth's regalia, stolen from Ren's tribe by a human unit. Those assholes stashed that jewel in the eastern fort, right in the heart of Turquoise Dawn. Second, the commander's seal. It's locked inside the wall garrison. A seal? That counts as a relic now? The guy's obsessed with it. Spent years earning the ambassador's trust. It's his reward. Isn't it cruel to strip him of the one thing he worked his ass off for? Styx, he uses it to approve slavery and death sentences for wall folks. You know the guy. Yeah, fair enough. Guess I'm getting soft. No thoughts on Mother Earth's regalia? Why would I? We're helping Ren, right? We're helping Ren. Кварцу. Канкрэтна праблема ў гэтага самага у нашага Келебрымбера, карацей, у яго якраз такі праблема з тым, што ён кварц, гэта таксама штука, якая, ну, небяспечная, так? Я адзінае не разумею. Ён кажа пра кварц, быццам бы гэта штосьці падобнае на бурштын, толькі гэта неправда. Эльфы могуць кранаць кварц. Ну, типу, наближацца. Ён просто боится кварца, але ён кажа так, быццам бы гэта бурштын. І вось зараз у мяне поўнасцю трошкі дысананс, мне падаецца такое адчуванне, што альбо аўтары трошкі ў лоры заблыталіся, альбо я заблытаўся. Ну, я вось адно з двух. Таму што лагічней было бы, канешне, каб ён, ну, у яго просто не казаў бы ён пра гэту матывацыю, можаш, калі ласка, кварц мне там здабыць. Ось. Ён табе дастанецца, а мяне пазбавіць дадатковых праблем. О, яно нешта гатаваць можа. Божухна. Давайте скарыстаемся спачатку. А, гэта вось тыпу паляпшэнні можна рабіць. Што? А, тут можна пераразмеркаваць уе таленты. Ага, зразумеў. Файна. Это файненько. Пераразмеркаванне я люблю. Так. У нас 2 пункта талентаў ёсць. І я вось хацеў бы ўзяць сабе здольнасць Mind Control. Мы можам кантраляваць ворагаў тады. Ідэальная таксама штука для стэлса. Альбо ўзяць вось гэтыя рэфлексы. Дазваляе ухіляцца любой атакі. Але пакрыхсе паглынае бурштын. Таму што бойкі будуць, і гэта можа спрасціць нам бойкі вельмі трывіальнымі зрабіць. Нават тое, што ў нас страляюць, можна будзе адхіляць удары. Угу. І ёсць пасіўнае ўхіленне ад снарадаў, нават калі не актывавана вось гэта рэфлексы. Можа быць карысным. Таму што бойкі тут некаторыя, я так разумею, не вельмі пазбежныя, хаця бы там з істотамі рознымі. Коканы можна ствараць. Я ўжо пакрысе думаю, што можа быць коканы я ўсё ж такі буду рабіць. Коканы дазваляюць перамяшчацца на іх. То бок мы можам стварыць кокан і... Так. Кокан, наколькі памятаю, дае магчымасць проста адрадзіцца ў кокане, калі мы паміраем. То бок мы памёрлі, і гэта нашае хуценькае захаванне. Дарэчы, вельмі карысна на маёй складанасці. Вось, я там упаў неудала, і на кокан вярнуцца было бы файна. Вось, альбо калі складана нейкая камбінацыя, якую патрэбна зрабіць, калі ворагі цябе забіваюць, яны ж не будуць цябе зноў шукаць, правильно? Ну, типу, навошта яны цябе толькі што забілі. Тым больш, што трывогі тут няма. Ну, яна адсутнічае. Я думаю, стэлс праз трывогу цудоўная ідэя. Як вам? А чаму Рэна ж гучыць? Давайте ўсё ж такі кокан можа возьму сабе. І буду ствараць кокан і на яго просто перасоўвацца. Таму што тут я не бачу ўжо паляпшэнняў. Для сябе. Ну, яны прям нейкія. Вось гэта я б, можа быць, палепшыў апошняе. Ворагу можна бачыць скрозь сцены. Няблага, але... Не, я пакуль кокана. Рэцэпт, робім коканы. Зараблю. Вось, і ёсць кокан. Шаманка, распавядзі-ка мне, як у цябе справы? Hey, Ren. How you holding up? Are Zeppelin treating you all right? Zeppelin's fine, but I heard humans stole our runes. Our warriors used them to grow strong, you know. Now they're scattered across the Empire. Sold like trinkets.
Mother Earth must be ashamed of me. Yeah, I get it. I could try and bring some back. Might take the edge off, maybe. It would, and with enough of them, I could boost your powers too. You're still one of us, after all. Been a while since anyone called me that. All right, I'll bring the runes. You work your magic. Ууу. Take this first rune. It'll help you find the others. It makes a noise when one's close by. If you're up for it, 1 rune's near Wall Market, 2 in Turquoise Dawn, by the fort and Zeppelins. Okay, I'll see what I can do. Яна назвала нас одним з їх. Яна ведає, що ми орк? How you doing? Settling in okay? The ship is adequate. Bit on the small size? I'm in no position to complain. I appreciate everything you did for me thus far. Hey, don't mention it. Many blessings to you. Добре, яна приймає нас за своїх. Ну, типу, за свого, за орка. Ніякої неповаги, нічого такого. Круто. Нечакано, насамреч. Я думаю, у нас руни з'явилися. Ось вона. Дозволяє знаходити руни. У нас з'явилися нові collectibles, які можуть давати нам різне поліпшення. Тобто знаходимо руни і, користуючися іми, ми можемо... Ну, я не дають пасивні ефекти ніякі додаткові. Вибач, я не вельми зрозумів, про що ти, про який тотальний контроль. А де у нас дворфійка була? Яще ніжей? Яще ніжей. Пойдемо уже з її порозмовляємо. Ми зараз набралися велику кількість додаткових квестів. Я не ведаю, чим у нас головний та квест зараз тоді буде. Everything going okay with Ren? Hmm? Oh, yeah, she's all right. Nothing. No small talk when I'm working. Don't make me close the door. You don't even have a door. Добре. Яна така, типу, ну, як справи з Рен. Нічого такого, яна така, да, ні, все в порядку. Типу, ніяких проблем, слухай, ніяких тих самих тут потрынділок, покуль я працюю. Не вимушай мене закривати двері. Ён такі, так у тебе увогуле дверей-то нема. Дверей-то нема. Яна така, валі вже отсюль. Так. Пам-пам-пам. Ну что, добре, тоді йдемо до мапи. Поглядим, що нам... Танки. Многозначно Джерек подумав. По сутності, у нас тільки додаткові квести, чат. Абсолютно отсутнічає... У нас вже отсутнічає реально головний квест. А, ні, собрать кварц. Ось. Угу. Собрать кавалок у руїнах Акінаша. Собрать на стяне і на урочій території. Так. Додатковые квесты у нас есть. Гэта згубленыя руны оркаў. І яны ёсць у гэтым самым. Добра, яны ўсе альбо тэрыторыя оркаў, альбо сцяна. Я думаю, што мы зараз у гэтым самым. Мы можам... Я думаю, што мы пойдзем у руіны Акінаша. Мне падабаецца Акінаш вельмі. Мне хочацца там яшчэ пабегаць. Так што гэта ўпершыню мы туды... У першую чаргу туды пойдзем. Далей яшчэ скрасці дзве рэчы. Яны знаходзяцца у... Зноў жа не ў Акінашы. Тут ёсць што-небудзь? Ну так, добра. То бок у Акінашы няма нічога, акрамя кварца галоўнага. Ну, па сюжэце. Стало цікаво, Рен гэта крапіўнік альбо валавока. Я не ведаю нават, першы не чую. Той, што жыве ў нас, на рычку Арчыху не падобны. Маленькая птушка, адзін з варыянтаў народнай назвы арэшак. Бо маленькі, кругленькі і карычневенькі. Так, Рен гэта вельмі маленькая птушка. Типу, прям маленькая-маленькая, там не такая значная. Яна ў любым выпадку яе клічуць па сутнасці маленечкай птушкай. Давайте отправляемся в руины Акінаша. Ось туды мы идем. Мне падабаецца гэтая мапа, такая прям максимально крутая. Зараз перелетим, можа перапынак на літаральна хвілінку зробім. Зараз вернуся.
На Нокс отправляется 500. Дякую вялікі. Я вярнуўся. Ну што, давайте далей аглядаць кіна. Дарэчы, калі ўжо пачала ну, зноў гэтая гаворка, яна была ў папярэдні раз, так? І зараз я ўжо больш звяртаю увагі. Насамрэч, ёсць такая хрень трошкі жоўтага фільтра, гэта на папярэднім стрыме абмяркоўвалі. Яна мне дагэтуль не кідалася ў вочы, і пакуль, ну, абмеркаванне актыўна не пайшло, я вось толькі зараз гэта, па сутнасці, неяк бачу, пра што гаворка. Оп, полетали. Але гэта цудоўны скарот, дарэчы. Ну, тыпу, блин, мне падабаецца гэты круг. Гэта прям нешта, штосьці цудоўнае. Открываецца просто шмат магчымасцяў. О, прыемна. Трошкі досведу. А ёсць яшчэ куды залезці? Мо там зверху нешта дзіўнае ёсць. Бачыце, там быццам бы кварц прабіваецца. Это дзіўна. Што кварц тут робіць паўсюль? Цікава, як далёка я магу забрацца ўвогуле? Блин, мне падаецца, я зараз у месцах, якія ўвогуле распрацоўшчыкі, тыпу, ну, зрабілі, але не разлічвалі, што ты сюды будзеш лезці. Прям вось такое адчуванне вельмі моцнае. Там што вось там лакацыя, напрыклад, прапрацаваная, а тут я нейкай хрэнню проста займаюся. Абсалютна нічога тут няма. Проста сюды можна залезть. Проста таму, што можаш. Блін, ачмурэнна, так? Ніякіх табе сцен нейкіх небачаных. Просто залазіш у розныя месцы. Кайфово. Можна... Зараз мне не патрэбна тут увогуле быць. Можа быць, я змагу спусціцца і... Давайте вось такое зраблю. Оп. Ну, вы паглядзіце на мяне. Паркур! Не даляцеў. Добра. Можа яшчэ што-небудзь даследую? Блин, не, тут ні галеры няма. А не, пачакайце-ка. Штосьці ёсць. Не? Не, падаецца, не. Прыдумваю сабе тут. Зараз толькі знайсці, як спусціцца. Яно не залічыла. Так, правильно, яно ж не захоўвае гэта ўсё. Блин, прыходзіцца падбіраць рэчы, які ўжо падбіраў. Таму што немагчыма захавацца. Слухайце, а як спусціцца ўніз тады? Блин, я ўвогуле... халера. Я не з таго боку. Мне падаецца, зараз прыйдзецца забівацца толькі таму, што я не змагу выбрацца адсюль. Так? Так, гэта тупік, па сутнасці, для мяне. Придется забиваться. Адзінае пытанне, які крапіўнік? Бо калі наш еўразійскі, ён маленькі, 10 грам, 10 сантыметраў, але ёсць яшчэ і значна большыя, до 22 сантыметраў, 50 грам. Не такія круглыя, ці нават зусім не круглыя. Ну, Рен... Звычайна, калі гаворка ідзе пра такіх маленькіх кругленькіх, яны мікра-мікра зусім птушачкі. То бок, хутчэй за ўсё пра еўразійскага.
Ну, я не ведаю, я заўсёды ў кантэксце чуў толькі пра... Блін, нешта лухту нейкую зрабіў. Я заўсёды чуў канкрэтна пра маленечка зусім. Так. Тут гоблінаў больш няма, так? Shit. They've mutated. I guess the proximity to an amber source is to blame. Although the evolutionary usefulness of exploding upon death is debatable, if you ask me. Ага, то калі не паміраюць, яны будуць выбухаць. Ага, то бок трэба ударыць і ухіляцца ў канцы. Добра. Пакрыху мутуюць тут, пакуль я тут колупаюся. Цікава, вось гэтая страла. Дарэчы, вось гэта той момант, калі варта, можа быць, карыстацца стралою. Мне трэба, давайце-ка, сюды, здольнасці, і стрэлай паставіць сабе на дадатковае кола. Вось сюды. Вось так. Оп. Двух забілі адным стрэлам. Яшчэ і болт падабралі на замену. Ну, кайфы. Але гэты стык салютае як тая бабулька. Рацыя. Якая бабулька? Так. А чаго ён помер? А, з-за таго, што там атрута спрацавала. Просто Рен, гэта птушка, гэта самае, гэта так арчыху клічуць. Оп. Давайте пачакаем. Блин, он выбухнул, амаль меня забил. Болюча. Что гэта, пачакайце-ка, там чалавек? Это реально, гэта чалавек? Хтосьці перажыў? Але ён больш на істоту гэтага самага бурштына ўжо падобная. No, stop smelling me. Fuck, I hate when elves do that. Это эльф. Эльфы перажылі выбух у Акінаші? Ачмурэць. Ён адчувае проста. Праблема... Мотылёк... Ага, бабулька. Зразумеў. Складана. Я адразу не зразумеў, што гэта пра матыля. Справа ў тым, што эльфы істоты бурштына, і яны адчуваюць прысутнасць такіх, як я, то бок іншых істот, ну, любых істот бурштына, яны маюць увогуле ментальную сувязь з іншымі эльфамі. Вось, яны розум вулье, па сутнасці. І справа ў тым, што я таксама істота бурштына, і вось яны мяне таксама адчуваюць. Блин, мне можа альбо пазбавіцца ад яго, альбо рыўком туды проста наверх адправіцца і забіць на яго. Вось так зробім. Пред з ім. За сцяною там я бачу... Блин, там іх шмат. Гэта эльфы. І да гэтага ўсяго яшчэ эльфы і вачыма бачаць. То бок, ну, калі ўзяць тых же самых гэтых жукоў, то жук чуе нас, але канкрэтна ад гукаў. Пры гэтым нічога не бачыць. Чалавек толькі бачыць, так? А эльф гэта адначасова і бачыць, і яму похрен на гук. Просто сам факт таго, што ты знаходзішся паблізу, ён цябе адчуе раней ці пазней. Ты павінен быць не заўваж... Ну, тыпу, не знаходзіцца блізка каля яго. Не, гэта небяспечна. О, я вось гэты калідор памятаю. У Акінашы. Я арыентуюся плюс-мінус, дзе мы знаходзімся. Ну, блин, не атрымалася. Я не крыва скокнул. Давайте наверх.
Там эльфная версия. Я могу неяк обойсти тебе? Просто было бы файненько, конечно, просто його проігнорувати. Зачепитися за який край. Давайте спробуємо ось так. Оп, нормально, ми достатково далеко отсюда. Але ж... Ще вище можна, ні? Ні. Блін. А на що гуня розлічує, що я зроблю? Мені прийдеться ельфа... А, ось сюди потягнутися можна. Все. Блин, реально разнесенная локация. Это буквально просто взяли локацию с первой гульни и полностью переробили ее. Разнесли по-разному. Позакривали брамы. Але остатнім покинули речі на своїх місцях. До речі, тут десь поблизу повинна була бути секреточка. Ну, ось зараз, де я знаходжуся, локація. Ось, вверх. Гэта я зараз назад, якби йду, коли би я просто локацію дослідував. Блін, цікаво. Кайфово, мені подобається. Ось такі бектрекінг мені подобається. That's better. Так. Унізе нічого корисного. Ну, там можна собрати ніякі предмети, але мені подається. Гэта нічого ультимативно важного там нема. Можно забить просто. Пошли отсюда. Хотя, там же... Не, там нельзя пролезть. Не, там подається так само нічого важного нема. Тільки коли вверх, до речі. Так само не бачу. Ну ладно. Відчувається як альтернативний шлях у для локації. Так, зараз гэтага чала мы просто дачакаемся. Гобліна, ён зараз там трупы паясі, паесці, і падыдзе сюды і спиной до нас стане. Так. Тихо забиваем. Ёсць. І таго выбухнуло так само. Усё по плану. Тут... Блин, калі б у нас у Акінаші у першай частцы быў бы круг, гэта просто жесть. Читерство. А я павінен туды? Ну так, сюды. Правильно. Яшчэ вышэй не забяруся. Гэта было бы, калі б я праходзіў зноў жа першую частку, гэта было бы першы раз, калі заходзіш, і мы ў правым дальнім куце лакацыі знаходзімся. Адзінае, што я не бачыў плошчы з калодзежам. Яна павінна была быць дзесьці... можа быць, это я і прайшоў? Не, гэта не яна. Дзесьці плошча з калодзежам павінна быць. Я не ўпэўнены, дзе яна знаходзіцца. Блин, я разумею, что я зараз калі соскокну, то я забьюся просто нахрен. Таму не. Там мы просто падаем и идем по низу. Блин. Слухайте, нехай они на меня забьют, потому что там вельми неудало я упал. Оу. Мяне захавала, калі я прызямліўся ўніз. Это дрэнь. Слухайте, мне падаецца, яны сляпыя. Яны не бачаць мяне. Яны аслеплі, але толькі адчуваюць бурштаном іншых істот бурштана. Просто идите нахрен. О, божухну. О, небачные гоблины.
Ачмуренна. Але яны нічога не чують. Чують? Чують. Божухна, божухна. Нікі зомбі-апокаліпсис просто. Па-першае, тут заўважылі, там заўважылі. Гэтыя мяне адчуваюць, неважна, бачнасць, нябачнасць. О, я прыдумаў як. Дарэчы, у меня ёсць ідэя ачмурэнная. Мне ж ёсць запавольванне часу. Вось тут яно можа спатрэбіцца. Давайте зараз карыстаемся, пагляджу, як это будзе. Great. Invisible goblins. Thankfully for me, it seems they traded their hearing for it. Добра. Ладно, яны мяне пачулі, я там занадта агрэсіўна пайшоў. Але запавольванне яны літаральна нічога не паспелі зрабіць за той момант, пакуль я просто літаральна тэлепартнуўся да іх. О, і захаванне адбылося. Так, небачныя гобліны, гэта цудоўна. Адзінае, што яны небачныя, але бачаць самі. Трэба асцярожна з імі быць. Таму што па ім не вельмі зразумееш, куды яны глядзяць у любы момант. Так, ёсць. Давайте пазбавімся вось таго эльфа. Ён там вельмі неўдала. Калі мне пашчасціць, я яшчэ вылаўлю момант, калі хтосьці з гоблінаў да яго падыходзіць. Не? Добра, ад эльфа пазбавімся зараз толькі. Хаця бы. Блін. Забойства ў паветры не працуе. Так. Калі ты яго не бачыш, забойства ў паветры не працуе. Можа быць, яго можна было падсвяціць, дарэчы. Я вось гэта не праверыў. Я нават так забойства не магу зрабіць. Мне патрэбна абавязкова падсвяціць, каб гэта зрабіць. Так, мінус яшчэ гоблін. Так. Шкляночку з бурштыном выпіваць, не выпіваць? Я вот не ўпэўнены. Ці забіць? Тут просто стаіць літаральна адна яшчэ. Я думаю, можна выпіць. Выпиваем, давайте. Оп. Ну. Не, я вось толькі зараз перабраўся ў другую палову. Плошча з калодзежам, яна павінна была застацца справа, калі я не блытаю ні халеры. Але глядзіце, гэтая частка кінашы, дарэчы, разнесена значна менш. Просто я памятаю гэты док. Не, док это уже іншая лакацыя нават. Але я не блытаю. Там цёмны эльф? Рэальна, гэта цёмны эльф. Зараз яно спадзеў мне бачанне гэтае. Так, чат. Ну, гэта цёмны эльф. Яны жывыя. Яны тут. Што яны робяць у акінашы? Пераканайцеся, што гобліны накормленыя, каб яны не разыходзіліся. Яны скідваюць ім ежу сюды ўніз. Навошта? Не, я разумею, навошта ім гобліны. Яны масава іх забіваць зноў збіраюцца? Яны тут для гэтага, для збора гоблінаў? Я цэлую гадзіну даносіў трэнінг калегам, як я заебаўся. Гадзіну гаманіць без прапынку. Я прыкладна па 6-7 гадзін гаманю ў дзень.
Ну, улічуючи стрими. Тобто разом з стримами. А потім по виходних я ще і агучкою займаюся. Nice and slow, all right? I don't want to fall and add another goblin corpse to that pit. Так, там є ще ельфи. Холера. Я змогу не зува... Наколькі, думаю, не зауважно буде просто ривок туди зробити. Зауважить мене, не зауважить. Просто льотаюча хрень. Did something move? Так, трошки зауважили. I'm going to take a look. Я так зауважно? А, я не там зауважили мене. Time to take a closer look. Скажи мені, що ти не зауважиш мене так. Probably nothing. О, не зауважив. Так, добре. Ельфом ми обходимо. До речі, я усе ще не пам'ятаю. А куди я йду-то? Я собі кропку навіть не відзначив. Кудись йду? Яний кварц на своєму кораблі тримають. Це має сенс. Логічно. Логічно. Do you think could we become like them if we keep using amber? Those poor creatures overdosed on it for years. Pity them, but don't fear them. Добре, а гэта яны пераймаюцца, што могуць стаць такімі же, як гэта эльфы тут. Ты можаш не калі будзеш разгортвацца, калі ласка, не глядзі ў гэты бок. Калі глядзіш, не глядзі. Давай. Глядзі ў іншы бок. Давай. Там наперадзе вельмі цікава. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. What was that? Блін, зауважила? Зауважила. What's happening? Can somebody check this? Так, усё, і вісім. Нічого не робім. Просто ў небачнасці вісім на гэтым самым. На краю. Must have imagined it. Так, тобі падалося абсолютно. Нема сумніву. Мені цікаво, я неяк... Блін, тут ніяк наверх не полезти. Корабель. Я амаль тут. Трымайся, корабель. Не знікні без мяне. Спадзяюся, што ён зараз пойдзе... Так, вправо? Цудоўна. Прыйдзецца скрозь будынак ісці. Незаўважна. Незаўважна. Так. І... Там нейкая расколіна ёсць. Вось там вось зверху. Але гэта чел літаральна на мяне глядзіць зараз. Якая верагоднасць, што ён мяне заўважыць? Калі я ў расколіну палязу. Так. Расколіна ёсць, карыстацца ёй нельга. Ладно. Ладно, гульня. Пераканала. Ну так, на локацию с колодежем мы так и не трапили. Она там повинна была справа застаться. Ее просто не было. Але не, ну насамрэч, типу, абмяркоўваючы размовы, гэта трэба звычка. Ну, типу, гэта трэніруецца. Гэта не... Ну, нельга просто ўзяць і гаманіць, типу, 6 гадзін, напрыклад. Немагчыма адразу. Для гэтага патрэбны час. І яно адразу не атрымаецца. Ну, так што нормально. Без звычкі вялікай гадзіну гаманіць складана. Это не такая штука, якая у один момент з'являецца.
Бурштин выпили, бурштин скрали. Вось такая у нас арифметика гоблинская. I think there was something. Меня зауважили. Меня не зауважили. Мне терміново потрібно наверх. Прям терміново. Ви сюди поїдете зараз або ні? Мені вельми потрібно трапити туди наверх. А, ось простой край і відправлюся. Чудовно. Так, і небачність вирубаємо. Ні? Ні, не зачепився. You have to believe in her. She'll bring the world tree back to its full strength, you'll see. I wish I should Ммм. After losing Korengar, we just traded one grave for another. Яны повністю переселилися сюди. Вось што эльфы тут робяць. З таго, што Корангар, іх сталіца была разруйнавана тады, калі ў другой частцы, па сутнасці за нашых дзеянняў, яны знайшлі сабе новы дом тут. Я так разумею, іх асноўная матывацыя гэта як Лісрил, якая лідарка іх, так? Галоўная матрона цёмнаэльфійская. Яна, па сутнасці, спрабуе адрадзіць, яны кажуць пра тое, што яна можа адрадзіць міравое дрэва. Няўжо яны проста збяруць, яе план проста ў тым, што сабраць як мага больш бурштына і кінуць у дрэва нейкім чынам. Тыпу, ажывіць яго за кошт бурштына, які будзе сабраны. Можа, у гэтым яе план. Цікавае месца яны сабе знайшлі. Але гэта, па сутнасці, для іх прытулак, гэта не тое, каб іх прям месца для жытла. Так. Я могу зачапиться за что-нибудь, а? The starboard leak has been repaired, Captain. It should keep the water away from our wounded. Good. If we cannot save them, we can at least provide an ounce of comfort in their final moments. Яны па сутнасці... А што з параненымі? Гэта ўсё... Оп. Блин. Запалили мяне. Давайте, забивайте. Не чакаў, што там чел справа пуці. Ну, амаль прайшлі, нормально. Мы амаль добрались до іх корабля. Опс, не тое. Не тое, што я хацеў. Давай, давай, сыходь. Сыходь. Давай. Темный эльф. The starboard leak has been repaired, Captain. It should keep the water away from our wounded. Good. If we cannot save them, we can at least provide an ounce of comfort in their final moments. Так, а што я павінен рабіць? Подумал. Чат, я подумал. Оп. І ўсё. І лёгка вырашаецца праблема. Пытанне толькі ў тым, куды мне далей. Я магу зачапіцца вось там заперад. Там ніхто не пабачыць мяне. Так, па ідэі ніхто не пабачыць, ніхто сюды не глядзіць нават. Ну, з гэтым самым, з гарпуном гэта вельмі трывіяльная гульня становіцца па адчуваннях. Так, ладненько, нам патрэбна ў ніжнюю, у другую частку, у іншую частку корабля. Я не упэўнены, што я магу там унізе зачапіцца, я баюся гэта спрабаваць. Калі ласка, будь праход. Калі ласка, майце дзверы. Я чую кварц. Я прям адчуваю яго, ён прям тут.
Отдай мне кварц. Нідзе нельга зачапіцца там. Мне падаецца, толькі праз дзверы прайсці можна. So near, yet so far. The key to this grid must be nearby. Блін, там нешта... Я тригернуў ужо не кацэнку, а размову. Увахода дадатковага я не бачу. Можа, акенка хаця б... О, адчыненая акенка. Давайте хаця б паглядзім, з чым у нас праблема-то. Вось гэтая хрень. Закрылі, блін. Вось так ходзіш з вами, ходзіш і ўсё, і толькі час губляеш. Ахоўнікі яны, блін. Так, што можа быць падказкай? Трэба ісці, можа быць, у іншую частку карабля і шукаць. Тосьці, кагосьці паслухаць, можа быць. Некая ідэя пакуль. Мы рамансім Рэн ці капітан паспеў першым. Мы гэтага не ведаем, мы яшчэ не вызначыліся. Мы, па сутнасці, атрымалі па сюжэце, мы атрымалі сабе вялікую колькасць дадатковых квестаў, дадатковы збор кварца, і сюжэт прасунуўся не той, каб далёка, то бок, і мы атрымалі ў каманду Рэн. Там нікога няма? Нікога няма. Давайте заходзім. Мы атрымалі, па сутнасці, Рэн сабе ў каманду, і яна ведае трошкі пра кварц, і яна прымае нас за аднаго з оркаў. Вось, па сутнасці, такое прям сюжэтнае прасоўванне. Але квестаў накідалі прям да халеры. Shard Keeper, meet Lisril at embassy entrance before her meeting. She needs you. That guard's gotta be the one with the shard cage key. At least I know Akanash well enough to find the embassy, even with everything falling apart. Карацей, ёсць нюанс. Мы знайшлі, як адчыніць. Той, хто ахоўнік, які мае доступ да той клеткі з... як яго? З... кварцам. Слово кварц забыў. Дык вось, ён якраз такі зараз каля амбасады. Амбасаду мы ведаем яшчэ па першай частцы. І ён пайшоў на сустрэчу з Лисрил. Лисрил — гэта лідарка цёмных эльфаў. Дарэчы, яна зразумела, што мы орк. Так, яна пракінула фразу наконт орка, і я не зразумеў... Я ў гэты момант чатку чытаў, таму што яна там звычайная падводка пад дадатковы квест пайшла. І я трошкі прапусціў кантэкст, але яна такая, ты... You're one of our kind. Ну, типу, адзін з нашых. Вось такое яна прагаварыла. Я вельмі здзівіўся. Ну, гэта было прямо на здзіўленне. Мне хочацца пераматаць той момант і паглядзець уважліва. Так, а як мне ў амбасаду-то трапіць? Просто я магу... Вось туды я заскокнуць просто так не магу, так? Мы зараз на тэрыторыі Акінаша, то бок вежы з першай часткі. І тут цёмныя эльфы пасяліліся. Цёмныя эльфы пасяліліся ўнутры Акінаша, таму што іх сталіцу разнясло, ну, як бы, падзеямі другой часткі. Я не думаў, што настолькі моцна разнясло, але як вызначылася, настолькі моцна разнясло. Так, тут цікавы момант у тым, што мне прыйдзецца зараз вельмі люта праскочыць. Магчыма, прыйдзецца карыстацца небачнасцю. Вось, калі яна зразумела, што я орк, то гэта прям дзіўна. Усё, атрымалася. Lever for this elevator. Are you certain it will still work? No, but I don't see another way down. It seems to be linked to these tubes. Maybe I can fix it. That elevator could be useful to get back to the shard. Тут ёсць ліфт, які падымаў наверх. Я, па-моему, тады карыстаўся ўвогуле куфарам, каб сюды трапіць. Альбо нешта такое. Яны спрабуюць адрамантаваць гэты ліфт. Блин, там досвід яшчэ ёсць. Гэта будзе скарот наш. Потым, можа быць, варта зараз яго адчыніць і потым ужо пераймацца наконт астатняга. Няўжо нельга проста
А, ён не працуе, трэба дёрнуць неяк з трубамі гэтымі звязана. Блін, а што з трубамі, я памятаю, што... А, трубы ва ўсім акінашы былі ўбудаваныя, вось я памятаю гэты прыкалдэс. Карацей, акінашы, гэта вежа, якая была пабудавана такім чынам, каб той, хто валодае там сакрэтнае месца ёсць, таямнічае у самой вежы. І яно спецыяльна выкарыстоўвалася, каб падслухоўваць усіх. Шпіёніць літаральна за ўсімі можна паслухаць, што адбываецца ва ўсёй вежы. У гіганцкай вежы людзей. Такой вось спосаб кантролю. Блин, там на бачным месцы і просто... Блин, і... Ну, ладно, уже пайшлі, так пайшлі. Ты ж не заўважыш, так? Не заўважыш. Добра. Ён мог дакрануцца да нас, але не дакрануўся. Яшчэ і скралі штосьці ў яго з кішэнькі. Ідем. Так. Ну, шмат бурштына сышло, але я тут нічога не бачу. Абсалютна нічога. Добра. Праходзім. Валім адсюль, карацей, скарот потым зробім, калі спатрэбіцца. Зараз гэта не наша праблема. Хаця, з іншага боку, ён, блин, кажа зараз пра гэта. Давайте... Бурштын... Не, у гэтага бурштына няма. Пачакаю, пакуль патрульны пройдзе, і рычаг паспрабую дёрнуць просто. О, я прадзяўбаўся. Там дзесьці па дарозе быў гэты самы кропка для хуткага перасоўвання. Я яе не знайшоў. Ну, прыйдзецца карыстацца потым. Будзем прыдумаць. Блин, колькі ж бурштына на гэта сышло? А я просто рычажок выкарыстаў. У наступны раз буду праходзіць, тут я іх просто хутчэй за ўсё заб'ю. Опа. А вось і галоўнае. Там Лісрил і якраз такі чел ахоўнік. Альбо ахоўніца. Хтосьці... Зараз. Swiping the key to her precious shard isn't gonna sit well with her. Хтосьці спачатку зламаў вежу, потым месца цёмных эльфаў. Мне падаецца, што у сцяны няма шансаў. Так? Так? Я не ведаю, хто гэта робіць. Не упэўнены. Але я дакладна гэтае месца пад пагрозай. Оп. Няўжо... Сур'ёзна? Тут не будзе праходу? Просто небачнасцю там карыстацца, блин, мне бурштына на вас на ўсіх не хопіць. А можна скрасці ў каго-небудзь з вас? А, вось ён ключ. Яны у іх сустрэча і ключ вось тут, вось. Ну, прыйдзецца тады брутальна даволі рабіць. Зараз гэта патрульна абыдзем. Хотя ладно, давайте поехали брутально. Ось так. Пригожа, так? Мне подобається так само. Ведаеце што, у меня есть выбор альбом. Блин, это такі файны скарот. Мне выходзіць это ўсё. Ну реально мне карысней было бы спусціцца на гэтай хрэні. Не падабаецца. Просто гэта альбо карыстаць бурштына да халеры, альбо я і там і так скарыстаю яго. Добра, давайте карацей праз бурштын і небачнасць, таму што ўсё роўно абыходзіць. Давай, чал, сыходзь адсюль. У цябе шмат спраў, я ведаю, ты заняты хлопча. Угу. Яна ўжо больш не працуе. Цудоўна. А як мне? Ладно, пайшлі назад пад доўгім шляхам.
Выбору у нас все равно нема. Не такий уж і складаний шлях назад, можна було би і не перейматися. Опс. Трошки ножку собі зламали. Неприємная жанчына, я згодная. Карацей, вось там мы толькі крыху заўважылі лідарку эльфаў цёмных. Яна, па сутнасці, была як галоўным ворагам, можна сказаць, другой часткі. Складана сказаць, у другой частцы не той, каб быў нейкі прям вораг у нас. У нас была змова, якую прыдумала якраз такі яна. Гэта яна прыдумала літаральна сок ціснуць з тых самых, з гоблінаў. Упс. Зараз прыйдзецца... Блин, мы далёка будзем зараз. Добра. Это прям далёка. Ну, хоць бурштын лішні не скарыстаем. Don't try this stuff at home, kids. Упс. Упс. Лепш бы не сабе. Што дакладна? Это вот про сок усё яшчэ размова? Я сабе лапки ламаю. Маленькія гоблінскія. Так, забыўся прадмет. Калі гэта самае, калі гуляць на больш нізкай складанасці, то, конечно, можна просто захоўвацца перад кожным скокам. Блин, нормально так здоровье губляем. Лепей, может быть, калі за пару что-нибудь накосячу зараз, то, может быть, я себе просто інший способ найду. Оу-оу. Ладно. Давай. І харчавала нейкую пачвару сваімі суайчыннікамі. Ну, у них там традыцыя такая вясёлая была, гіганцкай, не ведаю, не павучыхі, альбо як яе назваць-то. Хренатень, жуку здоровеннаму карміць эльфаў маладых. Нагу трэба ламаць не сабе. Так. Мне падабаецца гэты ход думак. Плыня гэтая. Давайте паспрабуем трошки менш ламаць сабе нагу. Вось, нормально. І не пашкодзілі. Мне яшчэ падабаецца, ведаеце, у стелсах часта такая ёсць умоўнасць, што калі ты перасоўваешся незаўважна, ты павольны. То бок, ну, гэта ваш абмен, як бы. Вы альбо вы рухаецеся хутка, альбо і глосна, альбо ціха і незаўважна. Вось такі абмен ёсць. У стыкса, насамрэч, хуткасць перасоўвання ад хуткасці падкрадвання не вельмі адрозніваецца. Для стыкса гэта натуральны стан, тыпу, хавацца. Так, зараз гэта трошки адайдзе, хаця б іншы бок просто пойдзе. Оп. Так. Ёсць. Я амаль. Так. Зараз незаўважненька. Там я прям обваліўся. Не дзіўна, што Келебрымбару не спадабалася. Ну так, ён жа хлопчык. Лагічна. Не вельмі паміраць просто так хочацца. А там, па сутнасці, глядзіце, як працуюць цёмныя эльфы. Яны зараз поўнасцю сядзяць на бурштыне, які здабываюць з гоблінаў. Выкарыстоўваць бурштын абавязкова. Гэта цёмныя эльфы не тое, каб з'яўляюцца... Былі эльфы звычайныя, так? І яны не маглі амаль існаваць без бурштына, так? А былі цёмныя эльфы, якія без бурштына як бы існаваць могуць. Але справа ў тым, што яны не вар'яцелі без яго абсалютна. Яны гублялі сувязь паміж сабою.
І гэта вельмі стрэсовы для іх момант быў. Вось, дарэчы, я не ўпэўнены, гэта паміж першай і другой часткай прайшоў момант, таймскіп быў пэўны. І можа быць цёмныя эльфы гэта насамрэч, ну, тыпу, тыя ж самыя эльфы проста без бурштына, можа быць. Хаця, ну, назад яны, падаецца, эльфамі звычайнымі не становяцца. Дык вось, яны згубілі сувязь паміж сабою, але гэтая вось жрыца іх знайшла спосаб, як здабываць бурштын з дворфаў, ну, дворфаў, выбачаюся, з гоблінаў. І дзякуючы гэтаму яна вярнула гэтую сувязь. Бурштын у яе, па сутнасці, пад яе кіраўніцтвам абавязкова выкарыстоўваць, таму што яны маюць ментальную сувязь, і яна, па сутнасці, ім у мозг залівае свае думкі і падаўляе іх думкі. І таму яны, як розум вулія з каралевай у цэнтры. Без яе гэтая ўся хрань разваліваецца. Не каб дзякуй сказалі, бо гобліну нарабілі мы. Ну, як бы, калі б не мы, то і праблемы з бурштыном бы не было. Яны працягвалі смактаць яго з міравога дрэва. І ўсё. Do you have any wishes for the future, Styx? Being left alone, mostly. I'm a simple goblin. What about your allies? Would you not miss them? Listen, they're a mostly all-right bunch, but I'm strictly a solo act. Never forget that. And that's Блін. one more shard for me. Яна быццам бы нам ужо пагражае. Go back to the Zeppelin. Вось гэтая істота. Here. Яна быццам бы нам рэальна яна пагражае. Ці не, яна такая, ці ёсць тебе жаданне на будучыню? Ён такі, да як бы не, я просто ожидаю, каб мяне адчапіліся. Такая, можа быць, ты будзеш сумаваць па сваім сябрам. Ён такі, ну, яны, конечно, не благія, але я ў адзінку працую. Мне трошки пофіг. Ось. Быццам бы яна пагражае, яна быццам бы рэальна пагражае. З дворку можна толькі спірт дабываць. Калі то было модраве жукі пажэры. Такое таксама, ну, як бы... Я не ведаю, які момант раздзяліліся эльфы і цёмныя эльфы, таму што гульня пра гэта не кажа. Зноў жа, Styx увогуле асяроддзям сваім не цікавіцца. Вітаю рэйдераў, вітаначкі. Вы трапілі на момант, калі мы толькі атрымалі сабе яшчэ кавалчак кварца магічнага, і зараз нам трэба вярнуцца на свой жа карабель. Пытанне толькі, як адсюль зваліць-то. Нам прям далёка жа. Нам, блин, компас мне падкажа. Вось 44 метры, і гэта бліжэйшая кропка, дзе я магу хоць штосьці зрабіць. Там можна сабе скарот адчыніць будзе. О, слухайце, там цікавае месца, якое падобна, што я там... Гэта літаральна масток, на якім я быў. Самы пачатак лакацыі, ён вось там, вельмі блізка. Нечакана. Блин, гульня крашнулася, падаецца. Вітаю, вітанкі усім рэйдерам. Мы зараз крашнуліся. Упс. Зараз буду зноў падымаць гульню. Дык вось, па падзеях, давайте я вас уведу ў курс справы. Мы пакрысе, сюжэт насамрэч даволі дзіўны, ён даволі павольна прасоўваецца. У першай другой частцы ён наляцеў наперад у параўнанні. Мы сламалі гульню, так, уже, дарэчы, не першы раз. Яна даволі часта крашыцца, але я выбачаю гэта Стыксу, гэта на нізкім бюджэце зробленая гульня, якая ачмурэнна выглядае і гуляецца для нізкабюджэтнай штукі. Добра, што мы бурштыны гэты кварц забралі зараз. Я ўсё не тым называю. Ну вось нас вярнула літаральна ў гэты жа момант. Вось, наш гоблін... Зараз ён дагаворыць сваё. Наш гоблін зараз супер матываваны тым, каб збіраць кварц, магічную хрень, на якую ён вельмі моцна падсеў. Па сутнасці, гэта для яго такі наркотык, які яго па адчуваннях робіць мацней. Астатнія яго не вельмі цікавяць, але навокал і палітычныя разборкі, і нейкія канфлікты паміж расамі, розныя праблемы, карацей, разбіраюцца, толькі вось Стыксу на гэта ўсё трошкі пляваць. Я, можа быць, вось тут зачаплюся. Оп. Ну дык вось, я скіпнуў, я думаў, што я скіпнуў, насамрэч не, вось оно нормально, мы зараз адсюль уляцім. Опа. Усё, і адпраўляемся на наш дырыжабль. Я думаў, гэта будзе па складанні. Руіны Акінаша скончаны, і зараз пойдзем
рабіць, я не ведаю, на выбар альбо тэрыторыя оркаў, альбо гэта самая сцяна. Сцяна мае шмат, па-мойму, дадатковых квестаў, таму я прапаную, давайте зробім тэрыторыю оркаў і сцяну будзем потым рабіць. Ну, типу, пасля тэрыторыі оркаў. Тому што там ёсць і дадатковыя квесты і іншыя. I'll just take that. Так, усё собрали тут. Где там моя мапа? Маршрутку. Ну, наша маршрутка вось она. Вязе нас. Полетим. Так, руины акі наша ёсць. Тэрыторыя оркаў. А дзе бліжэй будзе? Не пачатак, давайте умацаванне вось гэтай fortifications. Ляцім туды. Зараз з магчымасцю лётаць, чапляцца гэтым круком, то мы можам залезці, там перасоўвацца будзе ў разы прасцей, мне падаецца. Мне цікава, як змянілася сцяна з тым, што мы маем зараз новую здольнасць. Таму што яна таксама павінна была змяніцца, ну, па адчуваннях. Што цікава, мы будзем у той же самай лакацыі, толькі ўжо ўначы. Час прайшоў. Станцыя Магілёўская, дырижабль далей не ідзе, калі ласка, пакіньце палубу. Так. Ну вось, блин, тут тое, што было складана перасоўвацца, зараз не праблема ўвогуле. Я просто магу рыўком спакойненька. Так, давайте-ка компас. Скарот ёсць вось там, 80 метраў. Гэта для пляцоўка для дырижабля, так? 91 яшчэ, і ёсць 3 кварца бачна. Наш компас паказвае 3 напрамкі. Справа знізу неяк. Давайте, можа быць... яшчэ трэба ж улічваць дадатковыя квесты. Так, давайте з дадатковымі квестамі разбяромся крыху. Так, дадатковыя квесты, якія ёсць дакладна тут. Дзе яно? Што ж? Вось місія, вось. Дадатковая місія. Руны, так. Каля докаў. Гэта ў тым напрамку. Тут павінна быць руна. Тут павінна быць яшчэ руна гепарда, руна мядведзя і гепарда. Так, гэта павінна быць... Дзесьці павінна быць інсігнія гэтага самага племені Рэна. Ну, Рэн, дзяўчыны гэтай арчыхі. І што тут яшчэ засталося? Вось, таксама у доках. Карцей, у доках вось там вось, а докі яны вось там, падаецца, усе. Не, пачакайце-ка. Яны вось там, атрымліваюцца докі. А што справа тады атрымліваецца у нас? Яна ўсё, блин, яна ўсё далёка. Давайте правый вниз я себе поставлю кварц. И пойду у тым напрамку. Поглядим далей, куда яна меня завядзе. Так, это не мае сенсу там чапляцца. Блин, а где мне пройти-то? Я смогу зачапиться где-нибудь? Вось там могу зачапиться. Вось. Усё, вось там мы и скокнем. Done with the inventory of the cargo going to the wall? What's keeping you? Nothing. We're just fixing up the last details. Then hurry up. The bosses are waiting, and I don't want your mistakes costing me, all right? Добра. Ну, вось зараз мы, да рэчы, на тэрыторыі докаў. Яны докавыя справы абмяркоўваюць. Можа быць, усё ж такі варта... Давайте компас яшчэ раз скарыстаем. Можа быць, мы абяром проста іншую кропку. Так, мне прасцей... Так, давайте-ка возьмем іншае тады. Сюды. Добра. А можа быць тут?
Давайте вось гэты кварт забяром, ён бліжэйшы, і мне падаецца, адсюль мы якраз такі ў доках і будзем што-небудзь знаходзіць. Зараз яшчэ паведамленькі свае прыбяру. Так. Пайшлі далей, докі аглядаць. Мнек. Можам тут удала, мне падаецца. Я даскочу? Альбо не. Вось так даскочу дакладна. Why can't they just repair that thing? I don't think you can. One good strike and the whole thing would collapse. Угу, нормально. Добре, йдем. Кварцу я... О, бачите, ось там. У тим куфорі. Альбо у клетці навіть, я би сказав. Let's see. Упс. Мене маль зауважили. Залезли. Так. Два чела ввогуле, глядіть одним напрамку. Неудало, неудало. Блин, я не ведаю. Ну, по сутности, мне самое зручное это вось тут и спуститься, где я есть. Это все ж таки самое лепшее место. Найлепшее просто. Так. Незауважненько. По крысе. Here's the quartz. Now I just have to take the wagon it's in to the broken lift. Hopefully a well-placed strike should be enough to break the lift and the cage. Let's hope. Так, а я могу зараз браму, может быть, отчинить? Оп, никто не зауважил. Это браму отчинить. Цудовно. Так, і може бути я не упевнений, правда, як я буду... Оп, малі зауважили мяне. Мне патрэбна узяць гэты яшчык, так, ну, ваганетку ўвогуле, і нейкім чынам яе дапінаць да ліфта, на якім мы можам у выніку запихнуць яе ў ліфт і абваліць ліфт, разбіўшы клетку. Я толькі не упэўнены, як мы гэта незаўважна будзем рабіць. У мяне загадка. А, тут есть прям рычаг. Незауважно. Незауважненько. Так, аховник пошел проверить. Куда яна поехала? Я такі, гэта павінна так працаваць? Чаму яна едзе тут кудысьці? Магчыма, новая тэхналогія нейкая, я не ведаю. Здоровяк тут ідзе. Ну правильно, не, новая технология, чел. Не переймайся. Блин, меня зауважили. Давайте, забивайте уже. Я не буду змагаться. На высокой складанности так робить нема сенсу. А, это яшчэ не пакарыстана. А, уже пакарыстана, і кварц нікуды не уехал. Зразумел. Я, в принципе, могу скористаться так. Оп. Нехай едет. Поехала. Бачите? Новые технологии кварцевые. Не переймайтесь. О, блин. Там яшчэ одна брама, якая перашкаджае яму. Let's take a look.
Опс. О, блін, мене зауважили. Блін. Я сподіваюся, мені заховало ось цей маленький медальйон, який я зараз подобрав. Я сподіваюся, він заховання тригернув. Ні, не тригернув. Добре, повторим. Thought there was something. I'm gonna take a look. Блін. Халера. Я спробував зекономити трошки на бурштина, тому що його недорого обшимат. А то небачність вона прям з'їдає нормально. Уф. Усяго-то 100 разів повторить, і все буде в порядку, правильно? Так, не зауважили, і тут не зауважили мені, і там не зауважили. Усьо. Пролізли. Зараз головне не зачепитися за ніяку табуретку, або як я зробив попередній раз. Осторожненько, не чіпляємо нічого. Усьо, нормально пролізли. The lift behind the station is acting up again. Why can't they just repair that thing? I don't think you can. One good strike and the whole thing would collapse. Два рычаги. Цікаво. Может быть, гэтага чела забить? Есть у меня такое ожидание. Блин, не бачу, ни холера. Хоть бы все нормально атрымалася. Зараз план такі. Я пропускаю його під собою. Заскокую на подлогу. Подлога там є диванік. Оп. І гэта буде незуважно. Потім я ховаюся під столом. І чекаю, пакуль ён пройдзе. Так. Я яшчэ левый рычаг дёрну. Я не ведаю навошта ён, але я гэта зраблю. Што, я просто так сюди припёрся? Так? Ёсць. Яшчэ одна штука адчынена. Злева, я не ведаю, мне падаецца, варта залезці наверх увогуле. Карацей, я так і зраблю. Ён зараз пойдзе туды назад. Оп, разгарнуўся, а я сюды на шафу. Оп. Мы наверсе, і зараз праз верх выбіраемся адсюль. Мы амаль на ліфт даталкалі яе увогуле. Ваганетку гэтую. Ой, блин, я бурштин выпил. Калі мне патрэбны. Ну, типу, мне патрэбна была шклянка, а не выпіты бурштин. Помылочка. Так, добра. Як тебе адчыніць-то? Угу, я бачу ахоун, а вось там можна хутчэй за ўсё будзе адчыніць яшчэ. Этот чел будет так стоять, так? Файно, что я не полез просто сквозь двери. Ёсць. Гэты здаравенны не глядзіце нікуды. Это ахоўнік спіць. Файна. Это значит, что когда я удало приземлюся на диванік, то мяне ніхто і не заўважыць. Правильно? Ніхто не патрулюе нічога, цішня. Оп. Калі што, рыхтуемся выкарыстоўваць нябачнасць. Оп. Заўважылі. Гэты чел прачнуўся ад голаснага гуку. Незразумела, так, чел? Што за халера адбылася?
Залазим наверх. Амаль упал. Яшчэ далей? Блин, колькі тут брам? Гэта прапускны пункт у выніку. Я павінен яго запусціць і яшчэ раз, хутчэй за ўсё, прасунуць наперад. Альбо тут ёсць яшчэ нейкая хрень, дзе націснуць. Можа быць звонку? Так, гэты чел нікуды не збіраецца, так. Оп. Масток далей вядзе, але па мастку... Дзе на як? О, я магу зачапіцца адсюль. Who needs a zip line when you got this? Так, звонку не адчыніць. То бок адзіны спосаб, хутчэй за ўсё, гэта таго чэла прыйдзецца забіваць усё ж таки. Не падабаецца. Не чыста атрымаецца. Я нават не спадзяваўся, што гэта спрацуе, але гэта спрацавала. Добра, тады пазбаўляемся ад чэла. Бо варыянтаў няма. Не, ну ёсць, як бы тэарэтычна. Можна было бы яго... Так, хаваем. Можна было бы яго шклянкай адвесці, але настолькі даўно захавалася гульня, што гэта проста несур'ёзна будзе. Так. Ваганетка пераехала чалавека. Абсурдная трошкі сітуацыя атрымалася. Это не зусім тое, што я чакаў. Ну что, ломаем лифт? Як тебе взломать тут? Скажи-ка мне лифт. Трэба толькі знайсці, як ліфт зламаць, і тады мы проста ўсё мы разаб'ем і гэты. Блін, я нават не ведаю. Ну просто ў галаву мне толькі рычаг гэты прыходзіць. Давайте рычаг актывуем. Падаецца так. Ліфт абваліўся. I just pulled, and it'd be rude to just leave the boards on the floor. Someone could trip. Так, хтосьці можа паслізнуцца на кварце, які ўпаў. Яно неяк само ўпала, трэба дапамагчы. Не мог жа гэты рычаг зламаць гэта. Насамрэч яны іх скардзіліся, што паламаная хрень, карацей, не карыстайцеся ліфтам. Так. А я зараз рызыкну. Нормально. Зараз па крысе будзем спускацца ўніз. Я спадзяюся, я яшчэ так смагу пару рукоў зрабіць. Good job, 47. Так, прикладна. Так. Так, калі прапертоліў калег на ML трэнінгу і сядзіш і глядзіш на іх наступным сезоне па ашчажэнням нормуль. Не блага, ну круто. Ну тыпу, калі яны даюць рады. Бо хапае прыкладу, калі колькі не спрабуеш адэкватным людзям альбо самі разбяруцца, альбо ні халеры не могуць разабрацца людзі. Ну. Так, а як мне, што мне рабіць-то? На A-Lab адпраўляецца 1000. Вітаю, Лепус, вітаначкі. Это самая апошняя? Так, это третья частка. Можно сказать, четвертая, можно так сказать, вот, у сусвете. Так, добра. Блин, а як мне... Ну, а як? А што мне рабіць-то? Мне адсюль просто выбрацца патрэбна. Хоць неяк. Вось там наверх шлях. Мне патрэбна ўніз. Я ж просто разобьюся, калі буду, ну, просто скакаць, як скачацца.
Правильно же? Это мне ногу зламае. Стыкс? Не, нормально, выбачце. Утульненько, спокойненько приземлились. Так. А вось тут я докладно разобьюся. Это не знайду калі сабе опору якую. Ну, реально ж я разобьюся. Давайте рызыкнем. За гэтай штуки можно чапляться. Блин, гульня якая ты крутая, ўсё ж таки. Прям мелкие нейкія хрэні. Яна ўсё роўно працуе. Так, я абмяркоўваю, што тут прыбірацца разламаны ліфт і ўпаў кварц яшчэ. Оп. Я магу з неўзуважнага месца яго паглынаць. Давайте. Забрали. Aren't you afraid? Doesn't this power scare you? The moment I get scared is the moment I get dead. Подозрона істота. Яшчэ адзін аскепак кварцу забраны. Але, ведаеце што? Мне падаецца... Няўжо гэта былі докі? Тыпу... Блін, А скарот я так сабе не чыніў. Блін, вось гэта самая вялікая памылка з таго, што я ўсё рабіў. Я не атрымаў сабе скарота маршрута. Мне прыйдзецца зноў лезці туды назад, каб адчыніць для Зепеліна месца. Блін, а раз такая... Я у самым нізе жа. О, божухна. Якую я памылку я зрабіла? Мне падаецца, не паспею я... Оп, магмаль спаліліся. Давайте-ка осторожненько. Просто ўздоўж. Я думаю, что мы будем зараз кончивать. Я буду передавать вас далей. Потому что до Зепеліна гэтую пляцоўку мы добяромся яшчэ, ну не ведаю, ці добяромся ли. Потому что гэта косяк. Я мог бы сабе адкрыць кропку хуткага перасоўвання і не мець ніякіх праблемаў. Так, пойдем далей наверх. Я зараз паспрабую хуценька гэта зрабіць, але нешта мне падказвае, што не. Так. Вось там ён знаходзіцца. Мне, по-моему, адзначыла, што мне патрэбна забіць 5 ворагаў. Так, это на зачыстку. Хрень тады атрымліваецца. І 5 ворагаў... Вось 2 тут. 3, 4. Ну, яны не только прям складана. А вось гэты цывільны, ён лічыцца за ворага таксама? Ну, хутчэй за ўсё лічыцца па выглядзе. Блин, гэта прям зачыстка патрэбна. Не, мне падаецца, мы не паспеем хутенька гэта зрабіць. Прям не паспеем. Я зараз адна спроба, вельмі хутенька. Спидраним амаль. Максимально не затрымліваемся. Бурштына у меня уже не засталось, там тут просто працуем с тем, что есть. Там есть патрульные. И есть працаўнік. И один стоит на месцы заўсёды. Вось там гэты патрульны, карацей, яго чакаем, пакуль ён улева уйдзе. Управа прабіраемся, хаваемся і чакаем яго справа. Вось зараз. Самы час.
Ён сюды падыдзе і тут абапрэцца. Тут жа нікога больш няма, правильно? Гэта адзінае, што мне засталося. Так, падаецца, гэта ўсё. Давай, чел. Нам крыху засталося. Упс. А! Shit, are you alright? Упс. Shit, they got one of us. Яны знайшлі цела нейкім чынам. Be far. Яны знайшлі цела. Чат. No, not here. Я на іх амаль ураніў просто цела гэтае. Nothing here. Так, это чало хутчэй за ўсё за ворага лічыцца. Nothing there. Хоць ён цывільны. Так, ён лічыцца. Where the fuck? Nothing here. No, not here. Усё. Yeah, don't come back. Ну і атрымліваецца ўсё, мы атрымалі сабе захаванку, так? Так, мы атрымалі сабе захаванку. Усё, я магу спакойна ісці далей. Добренька, зараз я вас перадам далей. Мы нагадваю, што ў пятніцу будзе розыгрыш ключа на Mio Memories in Orbit. Паглядзім, ну, записывайцеся, не забывайцеся, рэгістравацца можна на працягу тыдня. У пятніцу о 12-й, калі мы будзем, па сутнасці, калі мы будзем круціць рулетку па гульнях, тады жа мы будзем і разыгрываць Mio. З пераможцай скантактуемся. Я спадзяюся, што усе, хто будуць, той, хто пераможа, будзе ў чаце ў гэты момант, і мы зможам абмяняцца, ну, тыпу, каб чалавек сказаў, але я дам яшчэ дадатковы час, калі чалавек нават не атрымаецца быць на стрыме, я дам яшчэ час, можа быць, на наступны тыдзень, каб са мной звязаліся, калі што мы пераразыграем яго зноў. Вось. Добренька. Так, зараз у нас. Хто у нас есть? Нікога у нас няма. Ось такая справа. Добренька. Ну, раз такая справа, тады я жадаю вам добра адпачыць, калі вы адпачываеце, калі вы працуеце, добра вам папрацаваць. Я пайду працаваць, мне яшчэ шмат чаго рабіць. А мы побачымся з вамі заўтра, будзем далей застыкся. Шчыра, я здзіўлены, што сюжэт не прасоўваецца так хутка, як хацелася, потому што выглядае як заданне філеры. Мне падабаецца геймплейна, просто што я чакаў яшчэ трохі больш сюжэту. Вось. Ну, можа быць, потым ён пачне раскручвацца і павароты свае даваць, таму што пакуль проста ўсё даволі павольненька ідзе. Вось, пабачымся заўтра. Добрага вам дня.